Добрый вечер, гэта «Свабода», меня зовут Дмитрий Гурневич. Наступныя 2 гадзіны заставайцеся з намі. Ужо 31 год у Беларусі няма свабодных выбараў. Тым не менш, кожныя 5 год гэта пачатак новага палітычнага адліку не толькі для беларусаў, але і таксама для аўтарытарнай улады. Што так званыя выбары могуць змяніць і для беларусаў, і для ўлады цяпер. Пра гэта мы сёння будзем размаўляць з нашымі гасцямі, экспертамі і палітыкамі. Перад тым, як мы перайдзем да размовы з нашым першым госцем Сергеем Чалым, давайте хутенька раскажу вам пра тое, што цікавага здарылася сёння падчас гэтых выбараў, якія ў Беларусі праходзяць і якія свет у заходнім свеце яны не прызнаюцца за дэмакратычныя і сумленныя. Выбары праходзяць пад поўным кантролем улады ва ўмовах палітычнага крызісу і рэпрэсій. Супернікі Лукашэнкі гэта тэхнічныя кандыдаты, рэальная апазіцыя або ў турме, або на эміграцыі. ЦВК сцвярджае, што яўка ўжо склала на 18-ю гадзіну менскага часу больш за 81%. Выбарчыя участкі маюць закрыцца 20-й. На іх кругласутачна дзяжураць сілавікі, якія ахоўваюць выбарчыя камісіі. Гэтая выбарчая камісія засакрэчаная. Белпол апублікаваў імёны гэтых людзей і па гэтым факце ўжо заведзеная крымінальная справа. Дарэчы, скаргаў практычна няма. Паводле ЦВК зафіксавана 34 спробы зняць бюлетэнь на фота або відэа. Цяпер гэта забаронена. У Беларусі таксама назіраецца часам праблемы з інтэрнэтам, з VPN. Пра непрызнанне выбараў ужо да выбараў абвясцілі многія краіны, у тым ліку суседзі Беларусі, Літва, Польшча, Украіна і Латвія. Апаненты Лукашэнкі, якія вымушана з'ехалі ў эміграцыю, праводзяць акцыі за мяжой, яны прайшлі ў Вільню, Варшаве, але не толькі. І пра гэта мы сёння яшчэ пагаворым. Дарэчы, на адной з такіх акцый мы запыталіся пра сэнс існавання апазіцыі ў такіх умовах, якія сёння ў Беларусі, у Святланы Ціхановскай. Давайте паглядзім, што яна адказала. Ведаеце, я не бачу розніцы паміж людзьмі у Беларусі і тых, хто за мяжой. Адзінае, што беларусы, які знаходзяцца ўнутры краіны, яны не могуць выступаць публічна пад такімі бачнымі, як людзей, якія з'ехалі, і зараз мы павінны быць голасам тых людзей. Я таксама нагадваю, што мы працуем у жывым эфіры. Вы можете далучацца да нашай трансляцыі, задаваць пытанні ў чаце. Гэтыя пытанні я па меры магчымасці буду задаваць сённяшнім нашым госцям. І працягваем таксама кароткія факты. Як я ўжо сказаў, сёння ў Варшаве праходзіць такі дэмакратычны форум «Беларусы годныя лепшага». Там выступаюць розныя дэмакратычныя лідары. Галасаванне гэтым разам за мяжой не прадугледжваецца ў амбасадах. Лукашенко галасаваў, дарэчы, у Менску, прыйшоў са шпіцам Умкам і заявіў, што прагаласаваў за ўсіх. На відэа было бачна, як ягоная сабачка памеціла сценку выбарчага участку, і гэта была адной з такіх сенсацый сённяшняга дня. Пазней, правда, дзяржаўныя СМІ прыбралі гэтае відэа. Таксама, што яшчэ казаў Лукашенко, ён прапанаваў удзел беларускіх міратворцаў ва ўкраіне і выказаў жаданне удзельнічаць у мірных перамовах. Сказаў, што удзельнічаць у гэтых выбарах яго пераканала Наталья Качанова. Давайте коротенько поглядим про это. Я не хотел идти на эти выборы. Не хотел. И несколько месяцев назад, месяца 3 или 4, когда Наталья Ивановна на последнем совете безопасности, среди людей, которые решали это, заинтересованы в этом, я об этом сказал. Ребята, сколько можно, уже как-то даже 30 лет, чисто внешне, даже как-то неприлично, я уже себя не в своей тарелке чувствую, как будто никого нет. Почему я про Наталью Ивановну говорю? Она первая поднялась. Нет, я ее не видел такой. Как так? Вы что, бросаете все? Вы уходите? Мы не готовы сегодня. Она так говорила, говорит, и я с людьми встречаюсь. Мы не готовы сегодня видеть другого кандидата. Я говорю, вы не готовы, народ. И пусть народ выдвигает, нет. И пошло-поехало. Все, я снимаю этот вопрос. Я, дарэчы, заклікаю наших глядачоў галасаваць у апытанцы, якую вы зараз бачыце на Ютубе, колькі, паводле вас, набярэ Лукашенко, колькі галасоў яму агучыць, які вынік цэнтр выбаркам. А мы пераходзім да першага госця. Сёння з намі Сергей Чалы. Сергей. Прывітанне, Сергей. Добрый день.
До речі, Сергій, як ви думаєте, з яким вынікам Лукашенко агучыць перамогу сёння? Я думаю, должно быть больше 87. Я даже математически объяснял, почему так должно быть с его этой сложной математикой. Он говорил, что 80% это примерно тот результат, который был в 2020 году. Значит, ну, если учитывать, что он 2020 год проиграл, то, соответственно, значит, как он говорил, надо побороться за оставшиеся, и нужно набрать 2/3 из оставшихся для того, чтобы можно было считать, что, типа, как бы они наконец победили. Так что вот 2/3 из 20, это как раз 7%, примерно, значит, нужно 87 с чем-то. Ну и сам он называл, что хотелось бы 90. Были 90, как он сказал, теперь уже после 2020 года сделали вывод и так далее. Так что вот где-то между этими цифрами. До речі, на 18-ю гадзіну яўка склала паводле ЦВК больш за 80%. Ну, як вы самі вось субъективно оцениваете эту явку? Ну, я вообще удивлен, почему они не сделали выборы, состоявшимся до дня голосования. Хотя, как уже отмечали, у них есть какой-то такой стопор 42%. Вот 42% регулярно это, значит, Зараз 47 было. 47. 3% не хапало до 50. Ты славутые 3%. Ну, это, ну, согласись, это было бы красиво, да? То есть люди приходят, там говорят, а выборы уже состоялись, как бы, ну, вот, можете уже не голосовать, по большому счету. И вообще, в принципе, я считаю, что, как бы, они, в общем, к этому стремятся, да? То есть как бы люди чем-то занимаются, что-то делают, да, на выборы не идут, а им вот рассказывают о том, что они происходят, что кто-то там уже проголосовал, и вот они, в принципе, даже уже и случились, и вы можете ничего не делать, а вот уже всех переизбрали, и все в порядке. Так что, ну, для этого это все делается. Мы же помним, как в 2020 году им пришлось выкидывать бюллетени, потому что явка, если подсчитывать людей, которые пришли в день голосования, плюс с теми, кого не нарисовали на досрочке, там получалось порядка 120%. Ну, то есть вот в этот раз, значит, они решили всего этого избежать. До речі, ми зараз показували фрагмент виступу Лукашенка на прэс-канферэнцыі, дзе ён казаў пра тое, чаму ён у выніку пайшоў, нібыта ён не хацеў туды ісці. Вы таксама пра гэта агучвалі гэтую версію. Як вы самі вось гэту, не ведаю, легенду, не легенду ацэньваеце, што нібыта Качанова яго прымусіла ісці на тыя выбары? Ну, я, скажем так, почти готов верить тому, что он говорит. Я абсолютно убежден, что Качанова была как раз той, кто больше всего рассказывала, что, ну, как бы на кого что нас оставляешь, и как бы что же мы, значит, без тебя, дорогого, делать будем, потому что она вообще олицетворяет собой самого бесполезного человека в его окружении, который, в общем, без него не, кстати, вообще ничего не способен, и на самом деле живет она вокруг, рядом с ним только благодаря тому, что постоянно повторяет ему же его собственные слова, его гениальности и так далее. Вот. И плюс там, кстати, вы не включили, был еще кусочек, где он рассказывал, сравнивал себя с Брежневым. Он говорил о том, что вот Брежнева еще тоже вот уговаривали достаточно долго, хотя он тоже хотел уходить. То есть я, кстати, вот это тот самый случай, когда я готов поверить. То есть не во все то, что он говорит, но вот то, что действительно мысль, значит, ну куда уже и неприлично, и сам я выгляжу, посмотрите как, и там оставьте меня в покое, но вот как бы, а потом выяснилось, что, значит, ну, видимо, надо, и мы оттянем дальше этот вопрос, и так далее, и снова разговоры про здоровье, которое уже не позволяет, и вот это сравнение с Брежневым говорит о том, что эти мысли, несомненно, были, но, в общем, по каким-то причинам решили, значит, ничего не менять, и дальше вот он потом после этого же кусочка начал рассказывать о том, как я же там за всех отвечаю, я не могу в очередной раз всех бросить, там, значит, и поэтому как бы люди не поймут. Ну, в общем, всю ту старую песню, которую он пел все предыдущие годы, еще до 2020 года. А навошта, до речі, вось было такое шоу з гэтым бюлетенем, дзе ён нібыта прагаласаваў за ўсіх кандыдатаў? Я полагаю так, что... А там точно проголосовал за всех? Там было разве видно это? Он просто сказал о том, что я за всех. Ну, принамсі, агучыў такую версию, так. Да. Ну, действительно, звучит так, как будто человек взял и испортил бюллетень, да? Значит, примерно то же, что советовали делать демократические силы, да, голосовать против всех. Но в данном случае за всех это примерно то же самое. Да, по большому счету, потому что он собрал себе таких кандидатов, которые, в общем, как они называют, да, даже пропаганда не использовала практически их имена и фамилии, там за исключением, может быть, одного Саранкова. И это все называлось альтернативные кандидаты. Да? И даже соцопрос людям был за действующего или за альтернативного кандидата, не называя фамилии. Ну, как бы, то есть их как бы все они, в общем, по большому счету,
так или иначе, как он считает, они все за него, они ведут кампанию для того, чтобы, значит, поддерживать его самого, и он, в принципе, им за это благодарен и сказал, какой молодец кандидат Саранков, тот, который сказал, что, значит, нужно, значит, свой голос отдавать за Лукашенко. Вот такие кандидаты нам нужны. Вот примерно такие он и получил. Сергей, все-таки, на вашу думку, вот пасля гэтых 4,5 гадзінаў прэс-канферэнцыі ягонай пасля галасавання і ў прынцыпе назіранне за ягонымі паводзінамі апошнія месяцы, як вы думаеце, ці штосьці можа змяніцца ў ягоных паводзінах пасля выбараў? Зразумела, што апошнія 5 год ён існаваў у гэтым комплексе або траўме 20-го года і вельмі часта гаварыў, што калі будзе спакойна, то магчыма я там сыду, но ён не сышоў. Але тым не менш, ну гэта 5 гадоў ад выбараў да выбары прайшлі. Ну, во-первых, он по-прежнему живет в 2020 году. Это же было видно, он несколько раз во время вот этого самого финала марафона единства, да, предвыборного его мероприятия, и сейчас на этой пресс-конференции он повторил одну и ту же мысль о том, что мы 26 числа ничего не решаем, мы все решили в 2020 году. Тогда мы судьбу определили, а сейчас, типа, мол, как бы ничего не меняется, и поэтому выборы, в общем, такие ничего не значащие, и так далее, и так далее. Это вот сейчас, на самом деле, сейчас надо очень осторожно относиться к словам, которые он говорил на участке, и которые он говорил на этой пресс-конференции. У него сейчас обычная стадия эйфории. Он там вел себя как великий геополитический лидер, раздавая там советы Эрдогану, там, Армении, Молдове, значит, кому угодно, полякам, американцам, британцам, европейцам, в общем, Китаю и так далее, и так далее. Вот. Это у него обычная такая ситуация. Потом, значит, это примерно то же самое было в 2020 году, если вы помните, примерно такая же была пресс-конференция, примерно в таком же антураже, он там нападал на иностранных журналистов. Вот. Потом пройдет уже период, вот этот адреналин немножко схлынет, и после этого пойдут совсем другие высказывания, а они будут сводиться примерно к тому, что, значит, мы там за год-два должны там чего-то, значит, поправить в этой самой стране и снова там уже думать о том, где кого нового искать. И я вообще считаю, что вот эта вот фраза «год-два», которая у него появлялась перед выборами, так называемыми, она гораздо важнее, чем следующая пятилетка. По какой-то причине он сначала использовал этот термин, этот срок, о том, что вот год-два это примерно только, сколько вот у меня осталось для того, чтобы все привести в порядок. Я, честно говоря, думаю, что он не просто так эти год-два, а не 5 называл, и даже потом, как отвечая на вопрос журналиста, не помню, по-моему, Рейтера или Российского, о том, что последние ли это выборы и готовит ли он преемника, он сказал, что, может быть, там еще мы в 30-м там году подумаем и так далее. Вот. Но я, честно говоря, думаю, что никакой вечности у него нет, он это все прекрасно понимает, он понимает, что все, чем он сейчас занимается, это то, что называется там, убрать за собой, подготовить площадку для кого-то. Вот. А дальше, значит, ну, пока, как видим, он стал заложником, как тот же самый Брежнев, на которого он ссылается, потому что, ну, вот, как бы на кого ж ты нас бросаешь? Закладнікамі гэтай траўмы, пра якую вы казалі, з'яўляецца фактычна ўся Беларусь, таму што эта траўма уплывае на рэпрэсіі і на это пачуццё страху. Скажыце, як вы думаеце, ну калі выбары, выглядае на тое, што ўсё пройдзе ціха, апазіцыя заклікала не выходзіць на нейкія вуліцы, ці гэта траўма можа скончыцца, напрыклад, заўтра, калі абвесціць, што ён там набраў 85%? Значит, для этого не цифры важны, для того, чтобы понять, что будет в дальнейшем с репрессиями. Вот. По большому счету, мне кажется, что мы имеем сигналы и от силового блока о том, что они, в общем, устали, значит, выполнять эти указы, находить там всех и так далее. Это же Лукашенко. Ну, во-первых, швед заявлял о том, что мы всех уже, кого можно, нашли, да, значит, кто преступление вот этой самой экстремистской направленности совершал. А во-вторых, и Лукашенко сказал, что там, ну, как-то, может быть, уже надо там остановиться, людей не хватает, давайте тех, кого уволили, мы вернем, несмотря на то, что он говорил о том, что никого не увольняли и прочее, прочее. То есть, и вот это постоянно у него присутствует фраза о том, что, ну, с одной стороны, как бы нельзя так с людьми, значит, поступать, а с другой стороны, прощать тоже нельзя. И вот между вот этими двумя модусами он сейчас и что называется, борется, и это, на самом деле, не его в голове. Два этих модуса – это, несомненно, две как бы, стороны его ближайшего окружения, которые говорят о том, что ну, невозможно же, там, допустим, 5 лет мы прожили в этой самой чрезвычайной, неужели еще ничего не меняется. С этими выборами похоже, что ничего не меняется.
И те, кто говорят о том, что нет-нет, значит, спуску давать нельзя, они же там все притаились и там планы всякие вынашивают и так далее, и так далее. Я, честно говоря, не жду никаких серьезных ослаблений, я не вижу в этом никаких причин. Лукашенко параноик, он боится всего, и вот этот страх его внутренний, вот этого спящего подполья, который вынуждены искать, выдумывая, и там, значит, его силовики недовольны, как я уже сказал, тем, что он все еще не успокаивается и пытается искать каких-то внутренних врагов, она никуда не денется, она будет продолжаться, потому что счастья-то нет, не поменялось-то по большому счету ничего, боль-то никуда не делась, мы все прекрасно понимаем, что случилось в 2020 году, и он знает, что случилось в 2020 году. Вот. И поэтому, значит, вот этот, как сказать, раз ничего не поменялось, значит, не он же в этом виноват. Надо искать каких-то виновных. Ну, если это не внешние враги, хотя их тоже хватает, то, значит, еще и внутренние. Поэтому никуда не денется этот самый поиск и выявление затаившихся. И примерно об этом кричат все, кто вокруг него, что действительно просто может быть, это тоже важный такой нюанс, что, может быть, не справляются уже силовые органы, а для этого нужно, чтобы подключились все люди. Вот он буквально во время вот этого самого финала марафона единства об этом рассказывал, что давайте помогайте, там, значит, доносите, выявляйте этих самых благонадежных элементов. Я думаю, что мы имеем дело с вот этим самым поздним полноценным сталинизмом. У нас почему-то думают, что сталинизм – это 30-е годы. На самом деле, сталинизм – это именно 50-е годы, когда все уже решили, что, ну, наконец-то можно успокоиться. Да, тем не менее, значит, вот эта паранойя никуда не делась, и поиск врагов, поиск вредителей, он продолжался. І от примерно вот в этих годах ми зараз і знаходимося. Сергій, ще два питання до вас. У мене є одно з їх від нашого глядача. Якраз таки про силовиків, про яких ви казали. Чоловік питається у вас, чи на вашу думку, ось КДБ керує Білоруссю у такої самої міри, як, наприклад, ФСБ керує Росією? Я, честно говоря, не верю, что КГБ управляет страной. У них скорее немного другое ощущение. Значит, вообще вот и то же самое с ФСБ, пожалуй, да. Это какая-то очень такая, как любит говорить поэт Быков, значит, не тот, по которому в стихах учился Лукашенко, а другой, что Россию и вообще задолго еще до нынешней России управляет вот эта изуверская секта Тайный орден, значит, который считает себя важнее любого правителя, любого государства, который вечен. И вот это вот ощущение того, что они такой, значит, рыцарский орден, который существует бесконечно, и они будут нужны всегда, и они будут при любой власти, это не управление, это просто понимание того, что, значит, они длиннее, они важнее, и, в общем, как бы по большому счету, значит, они служат, как они полагают, своему долгу, который важнее, чем интересы отдельных политиков. Вот. И сказать о том, что, значит, они чем-то управляют, только заметьте, он же сколько раз пытался справляться с КГБ, там постоянно избавлялся от кадров, которые либо учились в России, либо там, значит, знакомые у них остались и так далее. Но, в общем, так особого доверия он к нему не приобрел, и поэтому постоянно пытался придумывать какие-то органы, какие-то советы безопасности, какие-то там еще механизмы, где они так или иначе находились бы под каким-то его собственным личным или там его помощника, или даже сына, как это было какое-то время, под контролем. То есть это сложное, на самом деле, отношение к спецслужбам. Вот. Я думаю, что КГБ в последнее время не очень доволен своим положением, в том смысле, что сейчас любимая игрушка у Лукашенко, конечно же, это Губопик и прочий политический сыск. И они в этом смысле оказались гораздо более рьяными, гораздо более ретивыми. И, мне кажется, даже уже никто не очень представляет себе, как можно этих товарищей окоротить. То есть это вот даже в каком-то смысле даже не сталинское время, а это вот эти самые штурмовики, значит, диктаторов, которые существуют, которые занимаются политическим террором. То есть это все, что вот это существовало от Антона Макутов и там до более старых примеров и так далее. Вот, поэтому мне кажется, что КГБ сейчас в значительной степени потерял свое могущество и влияние в пользу вот более наглых и более молодых структур.
Так, перед апошнім пытаннем просто хочу нагадаць для гледачоў таксама, што вы зараз бачыце кадры з выбарчых участкаў. Гэта кадры не Радыё Свабода, на жаль. Гэта кадры агенцтва Associated Press. Сергей, сёння стала вядома, што дзяржсакратар ЗША Марка Рубіо паведаміў пра зваленне ў Беларусі амерыканскай грамадзянкі. Па вялікім рахунку, ніхто бадай не ведаў са СМІ пра тое, што яна ўвогуле была ў турме. Ну, як вы ацэньваеце вось гэтыя спробы неяк навязаць адносіны з заходнімі ўрадамі? Тут сімвалічнасць гэтага жэсту відавочная. Сёння выбары ў Беларусі і якраз сёння вызваляецца грамадзянка ЗША. Ну, значит, вы же понимаете, что это не ваши сотрудники, да, которых ожидали в большей степени. Те же самые журналисты «Радио Свободы», которые тоже, в общем, пускай не граждане, но, по крайней мере, это СМИ, которые финансируются американским конгрессом, но тем не менее. И Лукашенко на эту тему уже, в общем, дал ответ, да. Ответ дал всем тем, кто пытался во всех его действиях видеть некий такой смысл, он подает сигналы. Он сказал, нет, это целиком, исключительно только по гуманитарным соображениям. Мы никаких сигналов не подаем, на нас никто не давит, и не пытайтесь так это все интерпретировать. Я считаю, что в данном случае необходимо слушать то, что он говорит, и именно так к этому относиться. Никаких сигналов он не подает. Значит, и я вообще подозреваю, что единственный способ, каким этих людей освобождают, это просто тупо банальная покупка этих самых людей. Лукашенко сам про это тоже многократно говорил. Да, как бы люди теперь это наша новая нефть, это наше новое такое полезное ископаемое. Вот это буквально то, чем он сейчас занимается, и никакие другие сделки ему, по большому счету, не нужны, никаких сигналов ему не нужны. Дзякуй вялікі, Сергей, за то, што далучыліся да нашага эфіру. Я нагадаю, сёння маім госцем быў Сергей Чалы, а мы працягваем наш выпуск выбарчага вечара на Свабодзе. Участкі для галасавання ў Беларусі зачыніліся. Паводле цэнтр выбаркаму працавалі 5325 участкаў, у тым ліку 207 у бальніцах, санаторыях, дамах адпачынку і іншых месцах для знаходжання і 12 у воінскіх частках. Мы будзем гаварыць пра лічбы, бо чакаем таксама вынікаў экзіт-полаў, або прынамсі пасля кожных выбараў у Беларусі такія лічбы агучваліся. Паводле сацыялагічных даследаванняў, якія былі агучаныя больш за тыдзень таму, за Лукашэнку нібыта ў Беларусі 82,5% грамадзян. І сёння ЦВК таксама ўжо агучвала некаторыя лічбы. Зараз мы пра гэта пагаворым. Я хацеў бы перад тым яшчэ як далучыць да нашай размовы чарговых гасцей некалькі інфармацыі нагадаць для тых, хто, магчыма, далучыўся не ад самага пачатку. Я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры. Вы можете задаваць свае пытанні нашым гасцям у чаце нашага стрыма, пісаць вашыя пажаданні, пытанні. Таксама галасаваць. Ёсць галасаванка, колькі, на вашу думку, ЦВК напіша, агучыць вынік для Александра Лукашэнкі. Апрача таго, важная інфармацыя такая, што на 18-ю гадзіну паводле ЦВК яўка склала 81,5%. Датэрміновая яўка паводле ЦВК склала больш за 70%, там блізу 50, 47, здаецца, дакладней яна была. І таксама перад днём галасавання стала вядома, што Угоршчына заблокавала супольны зварот краін-чальцоў Еўрапейскага звязу адносна непрызнання прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Тым не менш, многія заходнія краіны ўжо задоўга да правядзення заявілі, што гэтыя выбары не свабодныя, не дэмакратычныя, паколькі сама атмасфера ў краіне не спрыяе такім выбарам. Ну, акрамя таго, мы сёння яшчэ будзем пра гэта гаварыць. 4 супернікі Александра Лукашэнкі па сутнасці агітавалі за яго самога. Таксама сёння акцыі пратэсту праходзяць у Вільні, Празе, у Рызе, у Кіеве таксама адбылася акцыя памяці Міхала Жизнеўскага, беларуса, які загінуў падчас другога майдану ва ўкраіне. Сябры, будьце разам з намі, заставайцеся са свабоды. Нагадаю, мяне завуць Дмітрый Гурневіч, а зараз запрашаю да нашай размовы аналітыкаў, каментатараў свабоды Валера Карбалевіча і Юрыя Даркахруста. Неўзабаве яны з'явяцца на вашым экране, а я пакуль працытую кароткае паведамленне. Вот нам піша наш адзін з гледачоў з горадні наконт сітуацыі з інтэрнэтам, што нібыта інтэрнэт ёсць, але слабы, пакуль ён моцна затарможаны. Гэта была цытата нашага гледача з горадні. Калі у вас ёсць нейкія праблемы, вы адчуваеце, што інтэрнэт не працуе так, як заўсёды, калі ласка, пішыце
у наш стрим. Я вже бачу, що Валер Карбалевич і Юрий тут. Вітаю вас. Прывітанне. Давайте поговорим, на вашу думку, гаспадарства, што гэтыя выбары, ну, мы заўсёды нагадваем про тое, што пасля 94-го года ніводныя выбары не былі свабоднымі ў Беларусі, але тым не менш, што гэтая кампанія па сутнасці здольная змяніць у Беларусі? Спадар Валер. Гэта кампанія не здольная змяніць нічога ў Беларусі, бо гэта, як усім вядома, не сапраўдныя выбары. З'яўляецца праблемай, як назваць гэта. Я б назваў гэта палітычная кампанія пад назвай прэзідэнцкія выбары. І, у прынцыпе, яна павінна была для рэжыма вырашыць першае пытанне – гэта легітымізацыя дзейнага рэжыма і Лукашенка ў якасці прэзідэнта. Ну і тое, пра што ўжо шмат казалі, гэта пазбавіцца ад сіндрому 2020 году. То бок даказаць усім, што ў 2020 годзе было некае непаразуменне, некая анамалія. Ну а цяпер усё адбываецца так, што ўсё вяртаецца ў норму, ўсё вяртаецца да таго, што было да 2020 года. І Лукашенка зноў з'яўляецца народным прэзідэнтам, і народ яго падтрымоўвае, іншыя краіны яго прызнаюць, і таму ўсё ў парадку. Аднак гэта не атрымалася, вырашэнне гэтай задачы не выканана. І тут не толькі ў тым, што Захад яго, гледзячы па ўсім, не прызнае, таму што ўжо з'яўляюцца паведамленні, з'яўляюцца заявы і Еўрапарламента, і кіраўніцтва суседніх краін. Але тут галоўнае ў іншым. Бачыце, пераадоленне сіндрома 2020 года павінна азначаць, што Лукашенка зноў стаў моцным, ён зноў вяртае сябе народную любоў, ён зноў вяртае сябе той статус, які меў да 2020 года. Але вось якраз гэтага не атрымоўваецца, бо нават далёкі ад палітыкі абывацель бачыць зусім іншае. А што ён бачыць? Ён бачыць, што рэальных апанентаў на гэтых выбарах Лукашенка не дапусціў. І ўсе ўзгадваюць падзеі 2020 года, што такія апаненты з'явіліся, а потым дзе яны апынуліся. Гэтым разам ніякіх апанентаў няма. Ёсць людзі, якія ідуць на выбары з лозунгам «Падтрымаем Лукашенку», калі казаць пра, скажам, кандыдата ад Кампартыі Саранкова. Засакрэчаны спісы чальцоў выбарчых камісій, засакрэчаны склад ініцыятыўных групаў кандыдатаў у прэзідэнты, ліквідаваны выбарчыя ўчасткі за мяжой, усе сілавыя структуры мабілізаваныя на тое, каб задушыць некія магчымыя пратэсты. І прычым вось гэтае змаганне з некімі пратэстамі, якіх няма нават на гарызонце. І этой праблемай займаюцца не толькі сілавыя структуры, а ўвесь дзяржаўны апарат. Людзей не толькі выклікаюць у міліцыю, дзе яны павінны падпісаць нейкія паперы, што не будуць пратэставаць. Іх выклікаюць у адміністрацыю, установы, прадпрыемстваў, у дэканаты і іншыя кіроўныя органы, дзе яны таксама павінны вось гэта падпісаць. То бок, здавалася б, чаго ўлады баяцца? Некіх заклікаў пратэставаць няма ні ад апазіцыі, ні ад сацыяльных сетак, а тым не менш улады змагаюцца са зданнямі, з прывідамі 2020 года. І схаваць гэта уладам не ўдалося. Мне падаецца, вось гэта вельмі важны вынік гэтых выбараў. Дзякуй вялікі, спадар Валер. Зараз давайте я прапаную, мы паглядзім кароткае відэа з менскіх вуліц. Нам яго ўдалося атрымаць не дзякуючы нашым журналістам, якіх, на жаль, няма зараз у Беларусі, або прынамсі яны не на волі.
Гэта, калі я не памыляюся, кадры агентства Reuters. Мы паглядзім і пазней, Юры, да вас пытанне. Надеемся, что будет лучше. Ну, как-то свободнее. Да, чтобы было посвободнее, меньше напряга всякого в жизни. Да. Ну, Чтобы молодежь чтобы у нас развивалась, чтобы никто не развивалась, удирал из чтобы не страны. чувствовала трудностей таких больших, как Не сейчас. создавали такие трудности, чтобы люди уезжали. Как всегда проходило, что там думать. Думать тут не о чем, да. Да, думать нечего. Все пройдет. Но я не буду предсказывать, сколько процентов. Ну, все знают. Все догадываются, в общем-то. Вот и все. Люди стали жить богаче, люди стали веселее. То есть раньше я улыбок не видел, сейчас я вижу. То есть, если честно сказать, то если мы так дальше и пойдем развиваться, мы будем самой лучшей страной в мире. Буду обязательно, все время моя мама голосовала за Лукашенко. Все время, до смерти. И я голосую за Лукашенко. Все время. Потому что, так сказать, жизнь действительно стала лучше. А мы маем ужо першыя вынікі экзіт-пола, ну, прынамсі, гэта тое, як это называе цэнтр выбаркам Беларусі. За Александра Лукашенку нібыта 86,6%. За Олега Гайдукевича проголосовало 1,8%, за Ганну Конопадскую 1,6%. Сергей Саранков, любимый кандидат Лукашенко, как он сам казал, 2,7%. Александр Хижняк с так званой партией социальной справедливости и працы 1,2%. Супраць усіх 5,1%. Господар Юры, вы специалист по лічбах, патлумачце нам, что гэта экзит-пол або цэнтр выбаркам, або тыя людзі, которые нібыта яго праводзілі, хацелі сказаць беларускаму грамадству? Ну, па-першае, што як бы чаго все чакалі, тое адбылося. Лукашенко атрымаў, так бы мовіць, пераканаўчую перамогу. Другі пасыл гэта тое, што альтэрнатыва яму у пэўным сэнсе яшчэ больш адыёзная, чым ён. Это камуністы. Вот, яны як бы на другім месцы, як, дарэчы, сам спадар Саранкоў казаў, што да не важна, Лукашенко ясна пераможа, важна, хто будзе на другім. Ну вот, ён і аказваецца, гледзячы па ўсім, на другім месцы. А, маўляў, некай, як бы, нават прывідна апазіцыі, ну, она вот як галасы спадарыні Конопадской. Многовато, я бы сказал, вот эти 5% супраць усіх, но это фактично як бы як оппозиция пропановывала. Может, это таки намек на то, что, ну вот, бачите, вот столькі, как бы, вот та оппозиция за мяжы, что закликала голосовать супраць усіх, ну вот она все, что я атрымала, не больш за тое. Магчыма, такі пасыл. Вот, я не ведаю дакладна, но мне здаецца, што вот так можна інтэрпрэтаваць. І самы галоўны это вот гэты пасыл, што другое месца яшчэ горш за першае. Ну і такое, як бы, што амаль як у Пуціна, ну все ж таки поменьше, крышечку поменьше, не столькі, колькі у Пуціна, что вы, Владимир Владимирович, уже-то не нервуйтесь. Почекайте, Юра, а колькі было у Пуціна? Не 84? 87. Так 87 так само и тут? Не, 86 и крышечку меньше. Я зараз проверю, колькі дакладна. Ну, вы сказали 86. 87,6. А, 86. Ну, значит, 10 каля. Вот каля, ну, может меньше, может больше, но вот не 90, не Центральная Азия, все-таки мы же все-таки Европа. Вот. Так что я думаю, вот как некоторые мерковали, что 90 и больше, не, стипленько так, як у Путина. Спадар Валер, ці можна сёння ўвогуле меркаваць пра нейкія настроі па нейкіх пытаннях, которые праводзяцца рознымі ці дзяржаўнымі, ці недзяржаўнымі фірмамі, кампаніямі, арганізацыямі з-за мяжы ў тым ліку? Вот як намацаць сапраўдную атмасферу сёння ў Беларусі можна? Гэта цяжкае пытанне, бо сапраўды атрымаць некую рэальную карціну грамадскіх настрояў вельмі цяжка. Той экзит-пол, які нібыта праводзіцца, наколькі я разумею, гэта некая маладзёвая арганізацыя,
То бок к сацыялогіі ніякага дачынення не мае. То бок нават Прабачце, я толькі хутенька скажу, я хутенька просто дакладню. Гэта апытанне паводле ўладаў праходзіла на 320 участках, апытвалі выбаршак інтэрв'юеры ў колькасці 1000 чалавек. Хто праводзіў пытанне? Ну, вот То бок не гэта не паведамляецца сацыялагічная структура. Просто пытанне. Гэта да сацыялогіі ніякага дачынення не мае. Гэта чыста як бы прапагандысцкая структура, якая выконвае сваю прапагандысцкую задачу. Якая павінна была даказаць, што так цэнтр выбаркам дае прыкладна тыя лічбы, што і экзит-пул, то бок, ну вот, это такі кантроль грамадскі, можа, і так далей. Бачыце, тыя сацыялагічныя структуры, якія праводзяць сацыялагічныя апытанні за мяжы, там па тэлефону ці онлайн, яны не задаюць пытанні вось такога кшталту, падтрымліваеце вы там Лукашенка, ці апазіцыю, ці Ціхановскую, ці каго яшчэ. Вот такія пытанні сёння ў Беларусі задаваць немагчыма. То бок задаваць можна, атрымаць адказ немагчыма. Таму дакладную атмасферу, дакладную сітуацыю абмаляваць цяжка, можна казаць пра нейкі трэнд. Значыць, трэнд такі, што давер грамадства да ўлады пасля 2020 года вырас па шэрагу прычын. І па прычыне таго, што масавая палітычная эміграцыя праціўнікаў Лукашенка адбылася, што мяняе сацыялагічную карціну ў краіне. Гэта і сітуацыя вайны, калі улады згулялі на страху, на фобіях перад пагрозай вайны, і Лукашенка прэзентуе сябе як гарант міру. Гэта і тое, што улады вельмі жорстка пераследуюць усе незалежныя медыі і пераследуюць магчымасць людзей карыстацца вось гэтай альтэрнатыўнай інфармацыяй. І шмат людзей застаецца адзін на адзін з дзяржаўнай прапагандай. Таму можна меркаваць, што сапраўды давер да ўлады вырас. У якой ступені, у якой колькасці, ці сапраўды сёння Лукашенка набярэ хаця б 50%, ну, напрыклад, у мяне вялікія сумненні на гэты конт. Спадар Юрый, мы бачылі апытанне з менскіх вуліцаў, вядома, оно не рэпрэзентатыўнае, там усяго было 3 асобы, і вельмі цяжка зараз у такіх умовах у Беларусі запісаць хаця б нават і такое апытанне. Дзякуем нашым калегам з агенцтва Reuters. Як вы думаеце, на што сёння самы моцны запыт унутры Беларусі сярод грамадства? Ну, які самы моцны, это сказаць цяжка, але вот адзін з запытаў мы пачулі нават в этом апытанні Reuters, а люди разумели, что их записывают публично, что это как бы и влады могут поглядеть. Запад от вот этих двух женщин, коли одна говорит, хотелось бы посвободней, другая говорит, хотелось бы, чтобы люди не съезжали. И, до речи, это подтверждается и даденными сацыялагічных апытанняў, дзе ладная частка ў тым ліку і прыхільнікаў Лукашэнкі кажуць, што а вот добра было б, каб палітвязняў вызвалілі, а вот добра было б, каб палепшыліся адносіны з Захадам. Причем цікава, што людзі часам адказваюць в этих апытаннях, што это наўрад ці адбудзецца, но мы хацелі бы гэтага. Так што вот запыт, прынамсі на гэта, ён ёсць, і вот нават гэтае апытанне паказвае, што ён ёсць. І это, дарэчы, часткова карэспандуецца вот тым, пра што казаў Сергей Чалы, што ну, ёсць такія людзі ў апараце, і прычым они зусім не абавязкова лібералы, не зусім не абавязкова празаходнікі, але па сваіх палітычных, магчыма, па сваім палітычным стане, па сваім месцы ў сістэме улады, это хутчэй эканамісты, тэхнакраты. Их посыл, ну, хопіць жесціць. Ну, вот не трэба, это перашкаджае эканоміцы, это перашкаджае атмасферы ў калектывах, перашкаджае адносінам з замежнымі партнерамі. Наколькі этот посыл моцны там, это пытанне. Але я думаю, што ён ёсць. Хаця ў пэўным сэнсе то, што сёння Лукашенко казаў, ну, это хутчэй за тое, што ён больш за
за другі бок. Прынамсі тое, што ён сёння агучваў, вот адказ Стіву Розенбергу, ну, фактычна ён сказаў, што Калеснікава і такія, як яна, будуць сядзець, яны павінны несці адказнасць, яны не надта хочуць выходзіць, а это расшифроўваецца так, яны не хочуць пісаць прашэнняў, а я іх не буду мілаваць, вот просто так. Жест добрай волі ён не будзе рабіць, нема ў него добрай волі. Ну, ёсць, вот, можа, добрая воля вызваліць какую-то нікому невядомую амерыканку, і все, не больш за тое, вот по самому мінімуму. І нават, дарэчы, вот наконт, скажем, пераемнасці, што людзі абмяркоўвалі, што эксперты абмяркоўвалі, што азначае змена пакаленняў, ну, ён как бы адгуляў назад, сказаў, што калі перад 30-м годам Качанова ізноў скажа: Александр Григорович, на кого ж вы нас кідаеце? Ну, не магу ж я кінуць. І таму памру, але вот як бы не здраджу народу, в сэнсе, як сядзеў, так і сижу. Вот. Так што я згодны вот з Валерам в тым сэнсе, што вот выбраць сённяшні дзень як некую кропку адліку новай эпохі, неважна там якія выбары, кропку адліку можна абраць любую. Вот. Але ён не хоча, прынамсі пакуль не хоча пачынаць новую эпоху. Дзякуй вялікі, Юрый і Валер. Мы яшчэ вернемся з Юрыем Даркахрустам і Валерам Карбалевічам трошкі пазней у нашым эфіры да размовы. А пакуль што я вам дзякую. Нагадаю, вы глядзіце «Выбарчы вечар» на Свабодзе Прэміум. Мяне завуць Дмітрий Гурневіч. Заставайцеся разам з намі. Нам пишут люди з Беларусі ў наш чат, пишуць пра інтэрнэт. Адзін чалавек піша пра тое, што няма ніякіх праблемаў, без праблемаў ён можа карыстацца сецівам. Чалавек з Віцебска піша, што не працуе VPN у Хроме і Оперы. Калі у вас ёсць нейкія праблемы, калі ласка, пішыце нам у чат. Таксама адзін з нашых гледачоў прапануе запытацца ў гаспадарства, ці ўвогуле выхадзілі на гэтыя выбары, таму што трэба таксама сказаць, што частка пэўнай апазіцыі заклікала гэтыя выбары байкатаваць. У прыватнасці гэта рабіў рух «Вольная Беларусь». Мы працягваем далей наш эфір. Я таксама нагадаю наконт гэтага апытання экзіт-пола, якое праводзілася ў Беларусі. Белта не піша, хто гэтае апытанне праводзіў, але нібыта было апытана 11 948 чалавек. Да нас з хвіліны на хвіліну мае далучыцца эксперт па выбарах у Беларусі Александр Шлык. Давайте перад тым, як ён далучыцца, паглядзім, што пра яўку і ўвогуле пра атмасферу на выбарчых участках у ЦВК гаварыла сакратарка Цэнтральнай выбарчай камісіі Алена Балдоўская. По состоянию на 18 часов в целом по стране приняли участие в голосовании 81% и 0,5, то есть 81,5% наших избирателей, которые включены в списки граждан, имеющих право принимать участие в выборах. Я, наверное, скажу еще и о белорусах, которые постоянно проживают за границей. Они тоже продолжают участвовать в голосовании. И вот на теперешний момент 107 человек уже, которые постоянно проживают в различных государствах, проголосовали на выборах президента на территории нашей страны. Да рэчы, ўжо ёсць першая асоба, якая павіншавала афіцыйна Александра Лукашенка з перамогай на выбарах у Беларусі. Гэта, вы можете здагадацца, Олег Айдукевич. Праўда, вынікі яшчэ не агучаны, і ўвогуле паводле Цэнтр выбаркама Беларусі вынікі могуць папярэдне быць агучаныя ўначы, а другое, а трэцяе ўначы. Ну, больш-менш нейкія лічбы, которые можна давяраць, як пра іх кажа Александр Лукашенко, з'явіцца ўжо заўтра ў дзень. Натуральна, на Свабодзе мы будзем заўтра абгаворваць таксама гэтыя лічбы, што яны ўвогуле могуць змяніць. А я хочу нагадаць, што заходнія многія краіны ўжо да правядзення гэтых выбараў прызналі іх несумленнымі і дэмакратычнымі, паколькі лічыцца нават не толькі дзень галасавання, нават калі б ён быў ідэальны ў тэорыі, лічыцца таксама ўвогуле уся працэдура ад абвяшчэння гэтых выбараў, дапушчэння кандыдатаў, прапаганды ў розных сродках масавай інфармацыі.
Вось, все-таки ёсць пэўная згадка пра экзіт-пул. Мне тут падказваюць, што гэта экзіт-пул беларускага камітэта моладзевых арганізацый. Але зараз мы пра гэта пагаворым таксама з маім госцем Александром Шлыкам. Вітаю, Александр. Вітаю. Прыемна вас бачыць. Вас таксама. Вы эксперт па выбарах. Хто яшчэ лепшым вы патлумачыць нам увогуле, што насамрэч было парушана падчас гэтай выбарчай кампаніі, калі все-таки гаварыць тэхналагічна пра гэту працэдуру? Ну, глядзіце, выбары гэта не толькі тэхнічны працэс. Выбары таксама не адбываюцца проста ў вакууме. Так? Трэба ўлічваць таксама, што выбары адбываюцца у кантэксце. І першае парушэнне гэта тое, што кантэкст увогуле не спрыяе таму, каб праводзіць дэмакратычныя сумленныя выбары. Пры тым, што беларусы знаходзяцца ў атмасферы страху, под прымусам, што ў нас столькі палітзняволеных, што няма магчымасці выказваць уласныя меркаванні, што няма магчымасці сабрацца, парушаюцца асноўныя правы, якія павінны служыць падмуркам для правядзення нармальных, сапраўдных, дэмакратычных, сумленных выбараў. Гэта і ёсць першае парушэнне, што кантэкст не дазваляе правядзення выбараў. А калі казаць пра больш тэхнічныя моманты, так там іх таксама вельмі шмат. Ну, хіба можна адзначыць такое, што Лукашенко яшчэ перад тым, як пачалася выбарчая кампанія, выступаў з такімі заявамі, што калі захачу, буду выступаць на дажынках, то бок увогуле не разумее, што існуе выбарчы кодекс, які, напрыклад, забараняе асобам, займаючым дзяржаўныя пасады, выкарыстоўваць сваё палажэнне для таго, каб агітаваць за сябе ці за іншых. І ў нармальных выбарах, ці калі карыстацца выбарчым кодексам, існуючым у Беларусі, Лукашенко павінны былі ўвогуле здымаць з гэтых выбараў. Ну і што там датычыцца прымусу людзей для удзелу ў датэрміновым галасаванні, да удзелу ў галасаванні сёння, гэта таксама парушэнне. Тое, што падлік галасоў, які вы зараз дэманструеце на экранах, гэта непразрыстая працэдура, гэта таксама парушэнне само па сабе. Тое, што галасы не лічацца сумленна. І хіба варта таксама падкрэсліць, што не запрашэнне назіральнікаў, такіх як АДБСЕ, парламенцкай асамблеі Рады АБСЕ, гэта таксама парушэнне капенгагенскага дакумента і стандартаў міжнародных, пад якімі Беларусь падпісалася. Прапаганда сцвярджае, што іх запрасілі. Тыдзень таму ці колькі там? Ну, па-першае, была заява ўжо на пачатку студзеня АДБСЕ, што яны не прыедуць, бо запрашэння няма. А калі іх запрасілі, то калі глядзець, мы дакладна не ведаем. Мы ж не ведаем, што канкрэтна Міністэрства замежных спраў напісала ў гэтым запрашэнні. Але нават па словах самого Міністэрства замежных спраў, там было запрашэнне назіраць за галасаваннем. Але галасаванне гэта толькі маленечкая частка выбарчага працэсу. То бок, калі запрашэнне дасылаецца там 10 дзён ці тыдзень перад выбарамі, за чым можна назіраць? Кандыдаты ўжо зарэгістраваныя, выбарцы ўжо зарэгістраваныя, камісіі ўжо сфармаваныя і ўсё. За чым тут назіраць? Ці ёсць увогуле сэнс прыязджаць, накіроўваць сваіх назіральнікаў? Менавіта так АБСЕ і адпавяла. Што выбары гэта не працэс аднаго дня. Дарэчы, а як вы пракаментуеце вынікі гэтых экзіт-полаў, паводле якіх Лукашенко 87,5% набірае? Як яны праводзяцца? Ну, экзіт-полы гэта не частка выбарчага працэсу. І тое, як праводзіць і не праводзіць экзіт-полы, гэта не рэгламентуецца міжнароднымі стандартамі для правядзення сумленных выбараў. Ну, варта падкрэсліць, што нельга забараняць праводзіць такія апытанні, але у Беларусі гэта ўвогуле не звязана з рэчаіснасцю. Тое, што яны агучваюць, гэта хіба будзе прыбліжана да таго, што будзе у афіцыйных пратаколах, але як гэта адпавядае рэчаіснасці, мы не ведаем. От, дарэчы, вы казалі пра парушэнне, а гэтае парушэнне прызнаў нават старшыня цэнтр выбаркаму Ігор Карпенко. Давайте зараз паглядзім коротка ягонае выказванне. У чым жа было парушанае ввогуле заканадаўства выбарчае сёння? Одним из главных принципов избирательной кампании – сохранением тайны воли земли. Первое. Второе. Если я голосую за кого-то и выставляю это в интернет и так далее, как вы считаете, это агитация или нет? Как вы считаете? Я проголосовал, допустим, за Петрова. Петров кандидат в президенты. Я выставляю это в интернет на всеобщее обозрение. Это агитация или нет? Я считаю, что агитация.
Дарэчы, сапраўды, а што за тым вось фатаграфаваннем бюлетэняў? Яшчэ 5 гадоў таму можна было фатаграфаваць бюлетэні. Як это выглядае ў свеце такая практыка? Ну, глядзіце, ёсць такое паняцце, як таямніца галасавання. Чаму яе трэба абараняць? І чаму гэта не толькі права чалавека захоўваць гэтую таямніцу? Права, ад якога можна, тэарэтычна было бы адмовіцца. Гэта каштоўнасць, якая дазваляе пазбегнуць прымусовага галасавання і ціску на выбарцаў. То бок, варта забараняць агучваць кожнаму выбарцу, як ён ці яна прагаласавалі, каб прадухіліць магчымасці ціску. І забарона на фатаграфаванне бюлетэняў існуе шмат дзе. Але ў Беларусі, у адрозненне ад іншых краінаў, гэта выкарыстоўваецца не для таго, каб абараніць правы людзей, а менавіта для таго, каб іх абмежаваць. Бо людзі не бачылі ў 2020 годзе, напрыклад, іншай магчымасці гарантаваць тое, што іх галасы будуць хоцяж бы неяк улічаныя, акрамя таго, як сфотаграфаваць свой бюлетень. То бок у 2020 годзе была канфлікт паміж двумя правамі. З аднаго боку таямніца галасавання, а з другого боку, што не было гарантый таго, што іх галасы будуць падлічаныя. І людзі карысталіся адзінай магчымасцю, якую яны бачылі. У нармальных краінах, у нармальных выбарах такога пытання ўвогуле стаяць не павінна, бо людзі не будуць мець ахвоты фатаграфаваць ці неабходнасці фатаграфаваць свой бюлетень, калі не будзе прымусовага галасавання і калі будзе гарантаваны сумленны падлік галасоў. А ўвогуле, на вашу думку, самая галоўная фальсіфікацыя беларускіх выбараў, на якім узроўні яна адбываецца, на якім этапе? Это цяжка сказаць без назірання, але падаецца, што зараз, можа, гэта ідзе трошачкі ў адрозненні з тым, што вы дэманструеце зараз на экране, але па некаторых звестках зараз нават для чальцоў выбарчых камісій была інфармацыя, была такая прапанова, што каб яны не сильна турбаваліся аб падліку галасоў, бо ўсё будзе нармальна і без гэтага. Увогуле, беларускім ноу-хау з'яўляецца тое, што нават чальцы выбарчых камісій ужо некалькі выбарчых цыклаў дакладна не ведаюць вынікі галасавання на сваіх уласных участках. Бо як адбываецца падлік галасоў у Беларусі? Так, што кожны чалец выбарчай камісіі лічыць толькі частку галасоў паданых на гэтым участку, запісвае сваю частку галасоў на паперцы, аддае яе старшыні гэтай выбарчай камісіі, старшыня звяраецца з кімсьці там па тэлефоне, упісвае патрэбныя лічбы ў пратакол. Гэты пратакол хіба ўжо быў падпісаны раніцай, і такім чынам ніхто нават у гэтай камісіі не ведае поўнасцю вынікаў галасавання на сваім уласным участку. Бо яны ведаюць толькі сваю частку, сваю маленечкую частку. І вось гэта такі вельмі цікавы ноу-хау беларускай фальсіфікацыі выбараў. Такога нідзе ў свеце я не бачыў, а я назіраў у шмат краінах, хіба больш за 100 выбараў назіраў. Сёння, дарэчы, адбыўся забаўны выпадак, здаецца, у Гомельскай вобласці, у Лоеве галасавала, прынамсі на здымках некалькі разоў з'явілася тая самая асоба, але на розных участках. Пазней была інфармацыя, што гэта супрацоўніца раённай бібліятэкі. Невядома, што яна рабіла, але прынамсі укідвала бюлетэні на розных участках. Атмасфера была сапраўды святочная, і пра гэта гаварыў у прыватнасці дэпутат палаты прадстаўнікоў, дырэктар нацыянальнай бібліятэкі Вадзім Гігін. Давайте паглядзім яго і пазней яшчэ на пытанне адно вернемся да вас. Мы наблюдаем достаточно высокую активность, недостаточно, а высокую активность избирателей. Лично я, как депутат, в соответствии со статьей 13 избирательного кодекса, посетил большое количество участков в городе Минске. И хочу сказать, открытие в основной день голосования, в 8 утра уже были первые избиратели, досрочное голосование. В ряде случаев были очереди, люди приходят с детьми, люди не скрывают своего праздничного настроения, очень высокая степень организованности, большое количество наблюдателей. Доходило до того, что мы приезжаем на участок, там одна группа наблюдателей, приезжает другая группа наблюдателей. Дарэчы, вось спадар Гігін казаў таксама пра чэргі на датэрміновым галасаванні. А як увогуле, ці ёсць нейкі інструмент, каб зафіксаваць, ці адбыўся байкот, ці не адбыўся байкот? Бо можна меркаваць, што вельмі шмат людзей на гэтыя выбары не збіраліся пайсці. Глядзіце, за гэтымі лічбамі датэрміновага галасавання это ўвогуле цікавая рэч. Ніхто не чакаў, што гэтыя лічбы будуць меншыя за папярэднія выбары. Але ў 2020 годзе мы ўсе даведаліся, што гэтыя лічбы гэта татальны фейк.
Не просто назіральнікі об этом казалі, і это было вядома назіральнікам ужо праз некалькі выбарчых цыклаў. Але калі ў 2020 годзе рапартавалі, што там 40% людзей прагаласавала датэрмінова, у той жа дзень, у асноўны дзень галасавання, з'явілася праблема, што на шмат якіх участках прыйшлі рэальныя людзі і патрабавалі свае бюлетэні. Гэтыя бюлетэні былі выкарыстаныя чальцамі камісіі для таго, каб у урнах для галасавання ўвогуле знайшліся гэтыя 40% бюлетэняў. То бок, вяртаючыся да гэтага прыклада з гэтай жанчыны, што галасавала больш за адзін раз, ну не трэба было ёй гэта рабіць. Яна свой доўг, я у такіх двукосях кажу, яна б свой грамадзянскі доўг бы выканала, нават калі б яна нікуды не пайшла. Не варта было і 2 разы хадзіць. Шмат хто не пайшоў на гэтыя выбары, але яўку агучаць больш за там 80% і ўсё будзе па-старому. То бок, людзі не патрэбны. Гэта не выбары, якія праводзяцца для людзей. Гэта выбары, якія праводзяцца нават не для тых, хто зараз займае кіруючыя пасады. Гэтыя выбары праводзяцца толькі таму, што дыктатуры таксама павінныя і хочуць часта саблюдаць букву закона і, ну, трэба, значыць, трэба. Большой цікаўнасці ў людзей ці нават у чальцоў выбарчай камісіі гэтыя выбары не выклікалі. Александр, апошняе пытанне да вас. Ну, все-таки у ідэале, як можна арганізаваць было б выбары ў Беларусі сумленныя і дэмакратычныя? Ці гэта павінна быць іншае заканадаўства? Ну, што гарантыя гэтага, каб і падлік адбыўся правільны? Ну, і, ў прынцыпе, ўся працэдура перад, я маю на ўвазе, і агітацыя, і рэгістрацыя. Глядзіце, я со сваёй камандай экспертаў ужо мы распрацавалі нават у 2020-2021 годзе, мы распрацавалі першыя такія падыходы да таго, як можна было бы правесці нармальныя сумленныя выбары ў Беларусі. Гэта ўвогуле магчыма. Сюрпрызам для некаторых будзе тое, што нават наш выбарчы кодэкс дазваляе правесці дастаткова сумленныя выбары. Ёсць там некалькі праблемных момантаў, але агульна кажучы, гэта не такі дрэнны кодэкс. Але павінны быць прынятыя абсалютна іншыя падзаконныя акты, то значыць гэта палажэнне цэнтральнай выбарчай камісіі аб крытычных момантах у тым, як гэтыя выбары праводзяцца. Да гэтых крытычных момантаў я аднесу такі, як фармаванне камісіі. Гэта павінны быць абсалютна празрысты падыход, і там павінны быць і прадстаўнікі сродкаў масавай інфармацыі, і людзі, якія хочуць быць чальцамі камісіі. Другое, гэта працэдура празрыстасці для назірання і прысутнасці сродкаў масавай інфармацыі на ўсіх этапах. Трэцяе, гэта праверка подпісаў для вылучэння кандыдатаў. І хіба асабліва важнае, гэта падлік галасоў. Тое, што зараз у нас для шмат каго будзе сюрпрызам. У беларускім выбарчым кодексе ці нават у палажэннях цэнтральнай выбарчай камісіі няма аніякіх дэталяў аб тым, як лічыць галасы. І ў нас гэта, і гэта трэба будзе выпраўляць, трэба будзе мець абсалютна іншы пратакол для падліку галасоў, які будзе дапамагаць рабіць гэта празрыста і сумленна. То бок, падсумоўваючы, няма шмат чаго такога складанага ў тым, як каб праводзіць нармальныя дэмакратычныя выбары. У некаторым сэнсе толькі праводзіць фальсіфікацыі гэта нашмат складаней. Ну і праз гэта мы ўсё гэта бачым, усё разумеем, і бачым, што гэта ніякія не сапраўдныя выбары. А правесці добрае, прыйдзе час і будзе магчымасць. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю нашым гледачам, што маім госцем сёння быў эксперт па правядзенні выбару Александр Шлык. Дзякуй. Дзякуй. Працягваецца жывая трансляцыя Радыё Свабода. Мяне зовут Дмітрий Гурневіч. Ставце лайки, пішыце каментары ў наш чат на Ютубе і не толькі там, дзе вы бачыце гэтую трансляцыю. Яна таксама ідзе ў Фейсбуку. Зараз мы некалькі слоў раскажам таксама пра пратэсты, якія праходзілі ў розных гарадах, але не ў Беларусі, у розных гарадах свету. Такія акцыі беларускія прайшлі ў Празе, у Стакгольме, у Варшаве, у Вільні, у Кіеве, у розных гарадах свету. І на мітынгу у Варшаве выступала Святлана Ціхановская, выступаў Павел Латушка. І пазней адбылася прэс-канферэнцыя, і мы запыталіся у Святланы Ціхановскай, які сёння сэнс у існаванні дэмакратычных сілаў апазіцыі, калі гэта практычна іншая сіла
незалежная ад Беларусі унутры Беларусі, калі ў Беларусі існуе аўтарытарны рэжым, і ўплыў, метады ўплыву, інструменты ўплыву на грамадскую думку Беларусі і на нейкія палітычныя працэсы даволі мізэрныя. Давайте паслухаем, што адказала Святлана Ціхановская. Ведаеце, я не бачу розніцы паміж людзьмі у Беларусі і тых, хто за мяжой. Адзінае, што беларусы, які знаходзяцца ўнутры краіны, яны не могуць выступаць публічна пад такімі бачнымі, як людзі, якія з'ехалі, і зараз мы павінны быць голасам тых людзей, якія ва ўкраіне. І я вельмі часта камунікую з беларусамі знутры Беларусі, і яны дзякуюць нам, што мы не здаемся, што мы прадстаўляем Беларусь, і ні адзін чалавек не задаў мне пытанне, у чым сэнс дэмакратычных сіл. Яны разумеюць, што мы, людзі, якія вымушана з'ехалі, мы можам быць голасам Беларусі, мы можам адвакатаваць за інтарэсы і правы беларусаў. Бо што Лукашенко хоча больш за ўсё, каб пра нас забыліся, каб намі не цікавіліся, і ён пад гэту шумок мог рэпрэсаваць беларусаў колькі заўгодна. Калі ўсе радары накіраваныя на Беларусі падсвечваюць тэму палітвязняў, рэпрэсій, тое, што Беларусь уцягнута ў вайну, і тое, што беларускі суверэнітэт здаецца Пуціну, то гэта не дае выконаць гэтае злачынства без пакарання. І тое, што мы робім усё магчымае, каб прыцягнуць да адказнасці ўсіх тых злачынцаў, якія катуюць зараз беларусаў, якія вымушоўваюць беларусаў з'язджаць з краіны, якія мілітарызавалі нашу эканоміку, дапамагаюць Пуціну забіваць мірных украінцаў. За гэта ўсё павінны несці адказнасці гэтыя злачынцы. І без беларускіх дэмакратычных сілаў, якія могуць прадставляць Беларусь, якія могуць быць голасам нашай краіны, увогуле для Беларусі вылезці. І таму я не хочу, каб нас, ведаеце, дзялілі тыя, хто застаўся, і тыя, хто з'ехаў. Мы адна нацыя, якая разам змагаецца за будучыню. Вялікую справу робяць тыя, хто ўнутры краіны. Нам перадаюць інфармацыю, вельмі важную інфармацыю, як, напрыклад, абыходзяць санкцыі. Гэта ўсё робяць людзі на зямлі. То бок людзі не скаліліся, людзі не згадаліся з тым, што адбываецца. Я кажу, калі ласка, захоўвайце сябе зараз. Не трэба выступаць, не трэба там весці на барыкады, бо гэта не той момант. Захоўвайце тую энергію, тое жаданне да пераменаў зараз у сябе ўнутры, каб у пэўны момант выйсці зноў адзін баком ударыць па гэтым рэжыму. Гэта была Святлана Ціхановская з Варшавы. У Варшаве прайшла дастаткова шматлікая акцыя беларусаў, якія вымушана апынуліся ў эміграцыі. Нагадаю, што галасаваць за мяжой у Беларусі ўжо нельга, быў прыняты адмысловы закон. І тым не менш, як паведамляе ЦВК, больш за 100 чалавек наўмысна прыехалі з-за межжаў Беларусь, каб прагаласаваць. Гэтым хваліўся, між іншым, Ігор Карпенка. А пра што гаварылі вось удзельнікі такіх акцый? Давайте зараз паглядзім удзельнікаў варшаўскай акцыі. Мы правялі там апытанне, і зараз мы гэта пабачым і пазней вяртаемся. Ведаеце, што кожны выхад вельмі адрозны. Таму што ў Беларусі гэта была зусім іншая гісторыя, калі там проста агромністая грамада там выходзіла. Тут, конечно, значна менш людзей, але я кажу, для мяне гэта такое вот, яднанне, такой, ведаеце, такой беларускі сардэчны вайб, я бы гэта назваў. Як не выходзіць, калі мы маем свабоду, калі усе людзі ў Беларусі не могуць і не маюць мажлівасці такой. А мы маем, і нам трэба выходзіць. За кратамі сядзяць нашы сябры, якім далі па 20 гадоў, за 20-й год яшчэ, і яны не могуць за сябе сказаць. Мы выходзім, гаворым за іх. І сёння паказаць трэба ўсяму свету карцінку, не тое, што рысуюць Лукашенко, што у нас там пляскі, гулі, усе за бацьку, а паказаць, што супраць. Там што хто пакажа, калі не мог. Беларусі ніхто не пакажа, там разразумела. Я салідарны з людзьмі, якія засталіся ў Беларусі, якія зараз знаходзяцца пад ціскам рэжыма. Я за волю всім людзям, свабоду і роўнасць. Свабоду палітвязням. Гэта былі ўдзельнікі варшаўскай акцыі пратэсту. А да нас зараз далучаецца адзін з дарадцаў Святланы Ціхановскай, Анатоль Лябедзька. Ці вы ўжо тут, спадар Анатоль? Вітаю вас. Вітанні. Як для вас гэтыя лічбы экзіт-полаў, которые былі агучаны 87,5? Я разумею, што яны шмала што змяняюць у ландшафце, тым не менш на эмацыйным узроўні, як вы адрэагавалі, калі пачулі гэта?
Ну, легкое расчарование. Мяне б задаволіла, канешне, лічба больш блізкая да 100%. Вот гэта было б, ну, рэальна, гэта было б найлепшая лічба для прыхільнікаў пераменаў. Таму што і ў гэтыя 87 вераць не шмат хто, і не толькі апаненты, але і прыхільнікі рэжыма. Але трэба было ўжо, канешне, тут закручваць па поўнай. Таму чым вышэй лічба да 100%, тым гэта лепш для тых, хто хоча пераменаў у Беларусі. Бо мы ж разумеем, што гэта насамрэч не выбары, а як вот претендую на тое, што адзін з першых запусціў вось такое вызначэнне, это не выбары, а спецаперацыя па ўтрыманню улады. Так што тут дзіўнага нічога няма, каб былі больш высокія лічбы, то было б яшчэ лепш. Вот гэты цырк, вось эта імітацыя, яны сталі яшчэ больш рэльефныя. Сёння, выступаючы пасля так званага галасавання на прэс-канферэнцыі, Лукашенко адказваў на пытанне пра магчымы дыялог, такое было яму пытанне. Ён сказаў, што гатовы весці дыялог унутры краіны з тымі, хто на нешта ўплывае, а не на тымі, хто знаходзіцца за мяжой. Ну, вы знаходзіцеся за мяжой. Спачатку давайте паслухаем, што канкрэтна сказаў Лукашенко, а пазней вернемся, і вы адкажаце на гэтае пытанне яму. Ну, вы сказали недавно, на днях, да, что мы не должны никому закрывать рот. Вы это сказали, да? Ни в коем случае, я тебе не закрываю рот. Нет, сказали буквально 2 дня назад. Абсолютно, да. Вот, но мы построим страну и не позволим никому закрывать рот. Так и будет. Вот. Но ваши серьезные соперники не только не допущены к выборам, но и некоторые из них сидят, да? Более того, более 1200 политзаключенных осталось. Подожди, уже ж выпустили немало. Это ж 1200, ты говорил, было накануне. Осталось. Ну, если вычесть больше 200, так сколько получится? Ты что, в школе не учился? Я просто к тому, что если никому рот закрывать нельзя, может быть, пора открывать вот эти камеры и выпустить этих политзаключенных. И Марию Колесникову, и Сергея Тихановского. Опять ты за Марию, боже мой. Ну ладно, отвечу тебе на этот вопрос. Ты говоришь про закрытие рта или закрытие в тюрьме кого-то? Ну, если рот, это одно. Но если тюрьма, это тот, кто слишком широко раскрыл, грубо говоря, рот. Тот, кто нарушил закон. Спадар Анатоль, ну, ці думаеце вы, ці верыце ў тое, што можа пачацца нейкі дыялог, нават, умоўна кажучы, з нейкімі нязгоднымі людзьмі з ім, которые знаходзяцца ўнутры Беларусі? Ці зменіцца нейкая атмасфера пасля гэтых выбараў? Калі Лукашенко говорил про тое, што можа размаўляць з тымі, хто ў Беларусі, і калі ён меў на увазе тых, хто сядзіць у вязніцы, гэта адна сітуацыя. Калі ён меў на увазе Гайдукевіча, Канапацкую, то гэта іншае. Вот ён казаў якраз-такі пра Канапацкую, нават згадаў пра то, што вот Аня Канапацкая 15 год мяне крытыкуе, але тым не менш вот я згодны. І ў прынцыпе ён казаў, што іншыя кандыдаты дзесьці там не згаджаюцца з ім, ён згодны з імі размаўляць. Ну, это якраз азначае, што ні пра які дыялог Лукашенко і яго атачэнне на сённяшні дзень не думаюць унутры Беларусі і з самімі беларусамі. Таму што вот эта спецаперацыя па ўтрыманню улады, яна якраз была адказам, ну, не толькі там Тихановскай, не толькі іншым лідарам дэмакратычнай апазіцыі, але гэта быў адказ беларусам. Тым сотням тысяч, якія ў 2020 годзе выйшлі на вуліцу не таму, што ім не было чаго есці, ці не было дзе начаваць, а выйшлі менавіта таму, што ў краіне, ўнутры краіны няма дыялога, што мільёны людзей выкінуты за фармат прыняцця рашэнняў. І, як паказвае сённяшняя сітуацыя, Лукашенко лічыць, што без дыялога можна жыць унутры краіны. Для яго не гэта галоўнае. Самае галоўнае для яго зараз стварыць уражанне, што пасля 26 студзеня ён атрымаў нейкую пэўную легітымнасць, а гэта азначае, што перагорнута старонка 2020 года, у яго няма скелетаў 2020 года, і ён хоча атрымаць квіток на той форум, на тую канферэнцыю, якая, ну, хутчэй за ўсё ж такі будзе ў бліжэйшай перспектыве і дзе будзе вырашацца лёс постваеннай Европы. Для яго вось гэта галоўнае.
І вось увесь гэты спектакль Лукашенко рабіў менавіта для таго, каб стварыць уражанне, што старонка перагорнута, і ён змяніў за гэтыя гады сітуацыю ўнутры краіны, і таму ён мусіць паехаць туды. Паехаць туды гэта азначае вярнуць сабе суб'ектнасць. Вот гэта галоўная задача Лукашенко. Таму ён не думае пра беларусаў, не пра 7 мільёнаў выбаршчыкаў, не пра 9 мільёнаў беларусаў. Галоўная для яго задача яна застаецца. Як і далей утрымаць уладу? Да рэчы, улады Беларусі запрасілі дзесяткі замежных журналістаў на гэтыя выбары, каб асвятляць пераабранне Лукашэнкі. І нават дазволілі, ў прынцыпе, задаваць вострыя пытанні. Зараз мы бачылі цытату Стывена Розенберга, журналіста BBC, который ўжо вядомы тым, што задае вельмі нязручнае пытанне Лукашэнкі, хаця там, праўда, большасць пытанняў былі абсалютна іншага характару. Усё гэта адбываецца ў той самы час, калі дзесяткі журналістаў Беларусі знаходзяцца за кратамі. Паводле Беларускай асацыяцыі журналістаў гэта як мінімум 42 прадстаўнікі беларускіх незалежных СМІ. У тым ліку журналісты і былыя журналісты Радыё Свабода, якое абвешчанае ў Беларусі экстрэмісцкай арганізацыяй. У прынцыпе, тысячы беларусаў пацярпелі за спажыванне кантэнту так званых экстрэмісцкіх арганізацый. Але мы бачылі, што запрошаны і Reuters, Associated Press. Гэтае пасланне будзе шмат дзе цытавацца. У прынцыпе, я на увазе слово Лукашэнкі. Як вы думаеце, ці з'явяцца на Захадзе людзі, которые повераць яму і которые будуць здольныя пасля заўтрашняга абвяшчэння вынікаў, сказаць так, прайшлі выбары, ціха, нікога не пабілі, тым больш нікога не забілі, давайте неяк дамаўляцца, бо таксама нельга ўвесь час быць вось у такіх адносінах кепскіх. Ведаеце, тут некалькі складовых частак у вашым пытанні. Па-першае, Лукашенко любіць медыа. У сэнсе ён любіць кіраваць працэсам, калі ты сядзіш, табе дадуць мікрафон, але Лукашенко разумее, што мікрафон у цябе будзе там 1-2 хвіліны, а ў яго, калі патрэбна, будзе гадзіна. Ён лічыць сябе выдатным аратарам, маніпулятарам, чалавек, які можа перагаварыць і адказаць на любое вострае пытанне. Менавіта зыходзячы з таго, што ўсё ж такі мікрафон у яго. І таму ён ідзе на такія кантакты, на такія камунікацыі, разумеючы, што ён можа колькі заўгодна гаварыць, што заўгодна гаварыць, несці хлусню ў гэтых адказах, а той, хто задаваў пытанне, мае толькі 2-3 хвіліны. Натуральна, што яму трэба паказаць, што ён не баіцца, што ён застаецца моцным і ў яго нейкая ёсць моцная пазіцыя, моцныя пасланні. А што датычна да ўспрыняцця Лукашэнкамі, што будзе пасля 26-го, гэта пытанне больш складанае, непростае. З аднаго боку, я лічу, што мы выдатна выканалі працу па дэлегітымізацыі гэтай спецаперацыі. На сённяшні дзень вядома, што 38 краінаў ужо заявілі аб тым, што яны не прызнаюць легітымнымі гэту кампанію. І ў гэтым якраз адметнасць. Мы маем ужо 6 прэзідэнцкіх, 7 парламенцкіх кампаній. Папярэднія прызнаваліся таксама несапраўднымі, несправядлівымі, але для таго, каб гэта было агучана, патрэбна было зайсці ў гэтую кампанію, сабраць вялікую колькасць доказаў, пераканаць міжнародную супольнасць, што тут праводзяцца не выбары, а іх імітацыя, што яны не адпавядаюць пэўным крытэрыям. Зараз, і ў гэтым унікальнасць гэтай сітуацыі, 38 краінаў ужо не чакалі вынікаў ні экзіт-полаў, ні заяваў, ні афіцыйных заяваў ЦВК на чале з Карпенка. Гэта паказвае, наколькі крытэрыі АБСЕ па выбарах, наколькі яны апушчаны ў Беларусі. У гэтым унікальнай сітуацыі. Таксама, як і адметнасць гэтай кампаніі, што ўпершыню яны былі безальтэрнатыўнымі. Бо колькасны склад, які прысутнічаў у бюлетэні, ён якраз ні пра што не сведчыць. Гэта сітуацыя, калі, кажуць, Бог падвёў Адама да Евы, кажа, Ева, выбірай сабе мужа. Так і ў нашай сітуацыі. Апаненты Лукашенка больш займаліся тым, што яны яго хвалілі. Ну і тыя адсоткі, быццам бы па гэтых экзіт-пулах, якія ім намалявалі, яны якраз
паказваюць, хто тут рэжысёр і хто за што адказвае. Таму упершыню ў навейшай гісторыі гэта безальтэрнатыўныя выбары. Было заўсёды дрэнна, але апанентаў улады запускалі ў гэтыя выбарчыя кампаніі. І 500 000 беларусаў просто не далі магчымасці прагаласаваць. Таму, маючы вось на шалі вага вось гэтыя хаця б 3 аргументы, цяжка прагназаваць, што Лукашенко атрымае нейкую юрыдычную правовую легітымнасць. А вось сітуацыя, што будзе дэ-факта, яна ў пэўнай ступені залежыць ад таго, наколькі удасца адбудаваць адносіны, стасункі, камунікацыі з Вашынгтонам, з адміністрацыяй Трампа. То бок у Еўропе, моя выснова, тут усё будзе дастаткова прагназуема, і тут міжнародная кааліцыя будзе дастаткова моцнай, і на бліжэйшую перспектыву, там, бліжэйшы год, я дакладна кажу, што тут ніякіх зменаў не будзе, яны ўсе падкрэсляць суб'ектнасць Ціхановскай, яе легітымнасць, і вось сёння той жа Сікорскі просто ў свой летак пасадзіў Святлану, назваў яе прэзідэнтам, і яны паляцелі на сустрэчу з міністрамі замежных спраў усіх краінаў Еўрапейскага звяза. І там таксама будзе падсумоўвацца вынікі вось гэтай спецаперацыі. Але вось Амерыка гэта тое, што пакуль у мяне асабіста гэта вялікі пытальнік. Паглядзім, не толькі паглядзім, а трэба проста працаваць у гэтым накірунку. Вельмі каротка напрыканцы, вы якраз згадалі пра Каю Калас, высокую прадстаўніцу па замежнай палітыцы. Яна прыняла сваю уласную заяву адносна выбару Беларусі, паколькі не ўсе краіны пагадзіліся. Такой краінай стала Угоршчына. Як вы ацэньваеце ўвогуле гэтую пазіцыю? Я ведаю, што вы спрабавалі там навесці кантакты таксама з імі, каб стварыць міжпарламенцкую камісію. Так, Угоршчына ёсць, яна толькі паказвае, што Еўропа разнолікая. Тут насамрэч у гэтым якраз, калі ёсць пазіцыя падаўляючай большасці, гэта добры вынік, таму што тут значна больш палітычных гульцоў. Што датычна нашай працы, то Еўрапарламент зрабіў выдатную заяву, рэзалюцыю, Сейм Латвіі, Сенат Польшы, і гэты працэс мы працягнем у лютым. І чакайце шэраг новых заяў на ўзроўні парламента, камітэтаў па міжнародных пытанняў, груп за дэмакратычную Беларусь. Угоршчына і Славаччына – гэта наша заданне на 2025 год стварыць там групы за дэмакратычную Беларусь. А пакуль што у сакавіку мы збіраем усе групы, гэта больш за 20, 6-7 сакавіка, і будзем падсумоўваць вынікі нашай працы і гаварыць пра нашыя планы. Мы зараз будзем бачыць стрым таксама з цэнтральнай выбарчай камісіі. Гэта прамая трансляцыя, неўзабаве там з'явіцца Ігор Карпенка. Штосьці нам скажа пра гэтыя так званыя выбары. Спадар Анатоль, пакуль яго няма там, все-таки як, на вашу думку, ці павінны ўвогуле гэтыя выбары, гэтая кампанія або завяршэнне пэўнага цыклу палітычнага ў Беларусі змяніць таксама і апазіцыю, ці неяк тактыка, ці стратэгія мае змяніцца, нейкі іншы падыход? Гэта нормально менять тактику. И я скажу, что вот те папярэднія кампании, 5 президентских и 7 парламентских, яны ж не были копией, одна на одну подобная. Тут была, калі-нікалі ўзнікала нейкая крытыка, чаму ў адной сітуацыі так, у другой гэтак, таму што мы живем у свеце, мы ж не адрэзаны ад усяго света. Много фактараў уплывае на тое, што адбываецца. Таму пытанне да тактыкі так, яна павінна быць, яна можа мяняцца, улічваць розныя факты, і гэта трэба рабіць хутка і дынамічна. Тут няма нічога істотнага, нічога такога дзіўнага. А што датычна стратэгіі? Стратэгія ў нас адна – вярнуць краіну да дэмакратыі і на больш далёкую перспектыву, каб Беларусь была чальцом Еўрапейскага звяза як мінімум. Тут усё зразумела. А тактычныя дзеянні яны могуць мяняцца. Вось зараз будзе якраз змаганне за тое, што будзе адбывацца на гэтай канферэнцыі ці форумы постваеннай Еўропы. Вось тут гэта бліжэйшая задача. Нам патрэбна мець, калі не прысутнічаць на гэтым мерапрыемстве, то мець тых, хто можа адстойваць і будзе адстойваць інтарэсы дэмакратычнай Беларусі. Гэта задача мінімум на бліжэйшы час. І заўсёды застаецца пытанне кансалідацыі, аб'яднання прыхільнікаў перамены. Павестка дня будзе, што рабіць унутры Беларусі, як рабіць працу, каб была супраца тых, хто ўнутры краіны і за яе межамі. А як ці павінна быць Святлана Ціхановская, далей таксама
прадстаўніцай дэмакратычных сілаў на высокім узроўні. Ці заходнія партнёры, на вашу думку, будуць... Мы зараз на гэтае пытанне не зможам пачуць вашага адказу. Я выбачаюсь, Петр Анатоль, таму што Ігор Карпенка штосьці хоча нам сказаць. И начинаем пресс-конференцию председателя Центральной избирательной комиссии Республики Беларусь Игоря Васильевича Карпенко. В пресс-конференции также принимает участие председатель Минской городской избирательной комиссии Александр Владимирович Щекович. И, уважаемые коллеги, после выступлений наших участников у нас запланированы прямые включения с минскими городскими избирательными комиссиями. Кроме того, будет также прямое включение из Центра по общественным наблюдениям за выборами Федерации профсоюзов Беларуси. Игорь Васильевич, попрошу вас начать. Пожалуйста, вам слово. Добрый вечер. Хочу поприветствовать самых стойких. Ну, хотя, наверное, самые стойкие будут... Чуть попозже. Чуть попозже, да. Как вы знаете, в 8 часов вечера закрылись участки для голосования. Начался процесс подсчета голосов. Обстановка в период основного дня голосования на всех участках, в регионах в целом была спокойная, штатная, контролируемая. Каких-либо преступлений, злостных правонарушений не зафиксировано. Также не зафиксированы случаи каких-либо жалоб в адрес Центральной избирательной комиссии, ну, по крайней мере, вот на теперешнее время, то есть никаких жалоб нет ни от кандидатов, ни от граждан по поводу проведения процедуры голосования. Были единичные случаи, как нам докладывали, фотографирование заполненных бюллетеней, попытка их выноса с участка. Но вместе с тем комиссии реагировали на это сообразно. Каких-то тоже нештатных ситуаций не возникало. Могу сказать, что вот я говорил о том, что в день выборов 297 человек отмечают свое 18-летие. Могу сказать, что из них 161 человек принял участие в голосовании. Это примерно 54% вот от той категории, которую я называл. Ну, наверное, тоже интересный факт для вас будет. С 0 часов до 20:00 вечера сегодняшнего дня родилось 79 детей. Из них 46 мальчиков, 33 девочки. А если взять период период основного голосования с 8 до 20, то родился 51 ребенок, то есть 31 мальчик, 20 девочек, с чем мы и поздравляем счастливых родителей. На 20 часов вечера участки все закрылись, и мы получили оперативную информацию по числу избирателей, которые получили бюллетени для голосования от внесенных в списки. Немножко подтянулась у нас общая цифра по стране внесенных в списки. Это 6 903 994 человека. Итак, по Брестской области на 20 часов приняло участие в голосовании 90,56%. По Витебской области 86,39%. По Гомельской области 91,54%. По Гродненской области 89,28%. По Минской области 86,71%. По Могилевской области 92,64%. Город Минск 69,72%. И таким образом по стране процент избирателей, получивших бюллетени для голосования, составил 85,70%. Сейчас идет подсчет голосов. Мы получим оперативную информацию от всех участков, которая будет саккумулирована районными комиссиями, передана в областные комиссии. Ну, ориентировочно, ты как, Алексей Геннадьевич, ориентировал? На 2:30? Ну, будем к этому стремиться. Да, ну где-то 2:30 ночи мы планируем дать предварительные результаты по итогам голосования. Сразу могу подкомментировать, что ну, Минск традиционно голосует чуть-чуть по-другому.
Поэтому эта разбежка, в общем-то, нас не удивляет, Центральную избирательную комиссию. Если посмотреть статистику предыдущих кампаний, оно примерно где-то так соотносится, будем так говорить. Александр Владимирович Щекоевич, председатель Минской городской комиссии по выборам президента. Давайте им предоставим слово, а потом у нас прямые включения из Минска с участков и с района, да, Александр Владимирович? Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Немножко статистики также. В городе Минске сформировано 10 территорий. Про які паказаў нам гэту цудоўны стрым. Мы даведаліся, прынамсі, добрую навіну, што ў Беларусі нарадзілася амаль сотні дзяцей. Шчасця ім і іхнім бацькам, добрага здароўя. Спадар Анатоль, все ж таки я задам это апошняе пытанне пра ролю Ціханаўскай. На вашу думку, ці павінна яна быць заставацца такой самай? Ну, няма тут інтрыгі, на мой погляд. І якраз падзеі пачатка года адказалі на гэтае пытанне. Глядзіце, Польша, краіна, якая старшынюе ў Еўрапейскім звязе, першага, каго яна запрасіла. Светлану Ціханаўскую, і гэта быў візіт на самым высокім узроўні. Спадар Анатоль, давайте будзем шчыры. Ну, гэта все ж таки замежныя палітыкі. А мы гаворым пра Светлану Ціханаўскую як лідера дэмакратычных сіл Беларусі. Для беларусаў. Ці для беларусаў яна павінна ставацца такім самым чалавекам? Ці выканала яна за гэтыя 5 гадоў свае задачы? Вот учора быў такі фейк запушаны, што яна нібыта аддала латушку свае паўнамоцтвы. І нават некаторыя ўжо вельмі цешыліся. Ці такіх людзей павінна быць больш, которые б цешыліся? Маё глыбокае перакананне, што тыя беларусы, якія лічаць, што лідара ў краіне мусіць вызначаць выбарцы праз працэдуру выбараў, яны ў большасці сваёй будуць падтрымоўваць Светлану Ціханаўскую. Тут няма ніякай інтрыгі. А хто можа быць вось у гэтай сітуацыі? Галоўная задача Ціханаўскай – это правесці свабодныя сумленныя выбары. Не ўдалося рэалізаваць, таму што гэта не залежыць толькі ад яе там жадання ці нейкай колькасці людзей. Пакуль гэта задача стаіць у павестцы дня, Ціханаўская мусіць заставацца лідарам. І я скажу, як чалавек, які даўно ў палітыцы і быў у розных якасцях, скажу, што на сённяшні дзень вось тая сістэма, якая ёсць у дэмакратычнай апазіцыі, яна, канешне, не бездакорная, не ідэальная, але яна найбольш эфектыўная, калі мы параўноўваем з папярэднімі гадамі. Бо Лукашенко ўжо 31 год каля ўлады. І былі розныя камбінацыі кіравання, былі розныя лідары. Але не было чалавека вось з такой легітымнасцю. Яшчэ раз падкрэсліваю, што тут самае галоўнае – это легітымнасць Светланы Ціханаўскай. Вось такое словазлучэнне, яно набывае сэнс, і ў гэтым якраз эфектыўнасць. Таму што ўсе астатнія структуры арганізацыі, якія утвораны ці, можа, будуць утвораны, яны якраз падпітваюцца вот гэтай самай легітымнасцю, якую яна атрымала ад людзей, ад грамадзянаў. Таму я думаю, што ў бліжэйшы час будуць нейкія, канешне, і дыскусіі, і крытыка, але калі мы паглядзім на эту задачу, свабодныя сумленныя выбары, гэта як задача застаецца, і на гэта мусяць мабілізаваны быць рэсурсы і магчымасці ўсіх. А рэсурс і магчымасці легітымнасці Ціханаўскай нам яе самы вялікі. То, што прапануеце проста адказацца ад гэтага, ну, гэта будзе якраз той жэст, пасля якога з палёгкай уздыхне Лукашенко і падымуць келіхі з шампанскімі. Дзякуй вялікі, спадар Анатолій. Нагадаю, што зараз маім госцем быў паплечнік Светланы Ціханаўскай Анатоль Лябедзька. А мы працягваем наш эфір. Літаральна праз некалькі секундаў наш чарговы госць. Будзьце разам з намі. Зараз да нашай размовы далучыцца Наталья Радзіна, журналістка, галоўная рэдактарка сайту «Хартыя-97». Мы пагаворым з ёй у тым ліку і пра легітымнасць Светланы Ціханаўскай, і пра выбары ў Беларусі. Так яны называюцца, гэтыя дзеі, але ў Беларусі з 94-го года няма свабодных выбараў. Наталья, вы ці сачылі ўвогуле за гэтай, назовем то так, кампаніяй і за гэтым абвяшчэннем вынікаў? Ці штосьці вас увогуле ўразіла і здзівіла? Не, ну, конечно, я сачыла, як журналіст, гэта патрэбна рабіць па працы. Я магу сказаць уже на сёння, што шоу Лукашенко правалілася.
што беларусы праігнаравалі гэты фарс. Мы атрымалі шмат паведамленняў ад нашых чытачоў аб тым, што выбарчыя ўчасткі па ўсей краіне былі амаль пустымі, і 26 студзеня беларусы не прыйшлі ні на якія выбары, якія арганізаваў Лукашенко. Відавочна, што людзі не вераць уладзе, людзі не хочуць удзельнічаць у гэтым дурным спектаклю. І гэта адбыўся па сутнасці такі байкот гэтага выбарчага фарсу, які арганізаваў Лукашенко. А на вашу думку, вось калі байкот сапраўды адбыўся, то як гэта можна, ну, такім словам непрыгожым, манетызаваць для дэмакратычных сілаў, для тых людзей, которые Лукашенко не падтрымуюць? Ну, адбыўся, не адбыўся, не прыйшлі, і далей жыццё такое самае, як было да гэтага? Ну, па-першае, хочу сказаць, што сённяшні дзень паказаў абсалютна правальную стратэгію, які абрала на гэтую кампанію каманда Святланы Ціханаўскай і Паўла Латушка, якія заклікалі беларусаў прыходзіць 26 студзеня на выбарчыя ўчасткі і нібыта галасаваць супраць усіх. Дык вось беларусы праігнаравалі сёння не толькі Лукашенку з яго выбарамі, ну і Ціханаўскую з Латушкай з іх дурной стратэгіяй, таму што я адразу казала, што гэтая стратэгія працуе на ўладу, якой патрэбна паказаць явку выбарцаў на участкі. Але гэтага не атрымалася, і мы ўбачылі сёння пустыя участкі. Я зараз гляджу замежную прэсу, таму што мы ведаем, што замежныя журналісты ўсё ж такі прыехалі ў Менск. І так вось польскі тэлеканал «Пулсат» таксама сёння паведамляе, што яўка выбарцаў, яна не адпавядае рэчаіснасці. Яўка, пра якую казаў ЦВК, не адпавядае рэчаіснасці. Польскае выданне «Факт» таксама піша, што выбарчыя участкі ў Менску былі амаль пустымі. Да рэчы, было ранкам відэа тэлеканала, ну, АНТ, усіх іншых афіцыёзных каналаў, як калі Лукашенко галасаваў на сваім участку разам са сваім шпіцам, і там звярнулі ўвагу многія СМІ на тое, што калі аператар наблізіў камеру да такога журналу, дзе людзі бяруць бюлетэні, падпісваюцца, там апрача Лукашэнкі ўсяго было дзве асобы, яны былі ніжэй, то бок это не так, што ён прыйшоў першы і старонку перагарнулі. Сапраўды, на гэты ўчастак да Лукашэнкі толькі прыйшло дзве асобы, так это выглядала. Але, на вашу думку, вы узгадалі пра Святлану Ціханаўскую, пра правальную гэтую стратэгію, а што можна было зрабіць яшчэ лепш? Ну, слухайце, вось тое, што адбылося зараз у Беларусі, вось гэтая неяўка на гэтыя выбары, гэта нам паказвае, што Лукашенко не падтрымліваецца на самой справе беларускім грамадствам. То есть для нас гэта было відавочна, так? Але Лукашенко хацеў зараз вось свету даказаць, што нібыта вось за гэты 5 гадоў беларусы яго палюбілі, і вось яны прыйдуць зараз на выбары, каб за яго прагаласаваць. Дык вось гэтага у яго не атрымалася. І на самой справе трэба было дэмакратычным сілам казаць беларусам, каб яны не шлі ні на якія ўчасткі. Мы гэта рабілі. Я заўсёды казала, беларусы, не хадзіце на гэты выбарчы фарс. Аб гэтым казалі іншыя лідары беларускай апазіцыі. Толькі вось офіс Ціханаўскай і Латушка, яны ўпарта працавалі на ўладу. Вось гэтай стратэгіі прыхода на ўчасткі. Ну, дзякуй Богу, гэта не атрымалася. Але вось тое, што адбылося, гэта дае нам всім надзею. То есть усё ж такі беларусы не падтрымліваюць Лукашенка, і зараз гэта вось бачым і мы в эміграцыі, бачыць увесь свет. Ну, вы неаднаразова крытыкавалі офіс Ціханаўскай за розныя дзеянні. На вашу думку, все-таки, якая сёння, вось ужо пасля так званых выбараў, тактыка магла б быць больш карыснай? Ну, глядзіце, я лічу, што мы ўсе павінны рабіць кожны сваю справу, рабіць тое, што мы можам. І проста аддаваць сябе такі вось разумець, што мы можам. Я лічу, што патрэбна, канешне, працаваць незалежным медыа. Павінна быць як мага больш беларускіх незалежных медыа, якія працуюць на Беларусь. Гэтым медыа патрэбна усім падтрымка, якую, як мы ведаем, сёння не хапае вельмі многім. І шмат медыа проста вымушаны зачыняцца. Але незалежныя медыа – гэта амаль апошні інструмент уплыву на сітуацыю ў Беларусі. Па-другое, канешне, патрэбна дапамога палітрэпрэсаваным, сем'ям палітвязняў. Павінна быць дапамога для уцекачоў. Шмат беларусаў працягваюць сёння з'язджаць з краіны, і калі яны прыязджаюць, яны проста
оказываются без дапамогі ў першыя часы. Гэта павінна быць. Па-трэцяе, трэба лабіраваць моцныя эканамічныя санкцыі супраць рэжыму Лукашенка. Гэта тое, што павінна рабіць іміграцыя, тое, што павінны рабіць палітыкі, грамадскія дзеячы, журналісты, праваабаронцы, працуючы з заходнімі структурамі. Таму што тыя санкцыі, якія мы сёння маем супраць рэжыма Лукашенка, яны, на жаль, масава сёння абыходзяцца. І мы ўсе пра гэта ведаем, і што ідзе падстанцыйныя тавары, і калійныя угнаенні, і азотныя угнаенні, тыя нафтапрадукты, і лес, і метал. Сёння мы бачым, што па фальшывым дакументам яны ідуць нават у Европу, да, і ў вялікіх памерах. Па-другое, трэба ўзмацняць санкцыю. Я кажу пра тое, што ўсё можа змяніць у Беларусі, калі забараніць транзіт праз тэрыторыю Беларусі падстанцыйных тавараў. Альбо толькі падстанцыйных тавараў, альбо нават усіх тавараў і расійскіх таксама. І гэта можа дазволіць нам і дабіцца вызвалення палітычных вязняў, і дабіцца вывада расійскіх войскаў з тэрыторыі Беларусі, якія сёння знаходзяцца, але мы ў невялікім пакуль памеры, але мы ведаем, што ў гэтым годзе, напрыклад, запланаваныя чарговыя беларуска-расійскія навучанне Захад-2025, і ва ўкраіне гэта ўжо вызывае вялікі непакой, таму што, магчыма, можа адбыцца другі такі напад на Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. І гэта працы на самой справе вельмі шмат, і гэта трэба рабіць. А на вашу думку, вы пэўна чулі таксама галасы пэўнай часткі апазіцыі, ну, у прыватнасці Пазняка, Зянона, пра тое, што гэтыя санкцыі кідаюць Беларусь у бок Расіі, у выніку зараз Беларусь яшчэ больш залежыць ад Расіі, абслугоўвае ў выніку яе войска, таму што гэтыя замовы для беларускіх заводаў у большай ступені ідуць з Расіі, каб абслугоўваць ваенна-прамысловы комплекс. Ну, глядзіце, Зенон Пазняк, я не разумею яго пазіцыю, чаму ён так упарта працуе на Лукашенка, калі ён кажа, што не павінны быць заходнія санкцыі супраць рэжыма, таму што толькі эканамічныя санкцыі на самой справе могуць сёння даціснуць гэты рэжым. Калі мы бачым сёння, што так шмат беларускага экспарта ідзе на Расію, то я вам скажу, што гэтым я не бачу зараз нічога дрэннага, у том выпадку, што Расія просто зараз траціць грошы на Беларусь, купляючы гэтыя самыя тавары. І гэтыя грошы не ідуць на вайну з Украінай. І ўсё роўна рэжым вельмі шмат губляе, не гледзячы на гэты гандаль з Расіі, вельмі шмат губляе ад заходніх санкцыяў. Таму што, паглядзіце, па-першае, яны згубілі вялікі нафтавы рынок ва ўкраіне. Куды шлі беларускія нафтапрадукты? Яны шлі ва ўкраіну. Все, зараз не ідуць. І ніякая Расія, яна не ў стане сёння гэта кампенсаваць. Таму санкцыі працуюць, і іх трэба толькі ўзмацняць сёння, і глядзець, каб яны выконваліся. І яшчэ одно пытанне, вы зноў жа вяртаючыся да офісу Ціханаўскай. А ці магчыма суіснаванне розных дэмакратычных плыняў унутры апазіцыйных сілаў, которые б кожны працаваў сам сабе, адзін другому не замінаў? Ну, калі людзі працуюць, то ніхто друг другу не замінае. А калі адны працуюць, а другія проста марнуюць грошы заходнія, ну, то, прабачце, тут, конечно, нічога не атрымаецца. Дзякуй вялікі, Наталля. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння моёй госцяй была Наталля Радзіна, галоўны рэдактар сайту Хартыя 97, а вы глядзіце стрым Свабоды Прэміум. З вами Дмітрий Гурневіч, і будьце разам з намі. Мала што пакуль змяняецца з лічбамі, якія агучвае ЦВК. Адзінае, што паводле ЦВК яўка складае 85 з хвосцікамі, кажуць, працэнтаў. А дакладныя вынікі першыя папярэднія будуць пасля другой гадзіны ўначы. Праўда, ЦВК кажа, што больш часу пойдзе дзеля таго, каб пазней акумуляваць, а не проста падлічыць гэтыя вынікі з розных рэгіёнаў. Ёсць таксама рэакцыі з еўразвязу, які крытыкуе выбары Беларусі, называе іх несправядлівымі, непразрыстымі. Пра гэта літаральна праз некалькі хвілінаў мы пагаворым з нашай чарговай госцяй. Гэта будзе дырэктарка Цэнтру новых ідэй Леся Руднік. Калі яна будзе на сувязі, я папрашу нашага рэжысёра сказаць. І я ведаю, што Леся ўжо разам з намі. Леся з Стокгольму. Прывітанне. Добрый дзень.
Спадарня Леся, як вы думаеце, наколькі і на што ўвогуле можа паўплываць вось гэтая ацэнка, ну, перш за ўсё, заходніх урадаў наконт выбараў у Беларусі на сітуацыю ўнутры краіны? Ну, вядома, што прамога ўплыву тут чакаць не варта, але гэта добры сігнал, зноў жа такі, для ураду Лукашэнкі, для Лукашэнкі самого, што Захад не гатовы выкупаць гэтыя маніпуляцыі, якія сёння мы бачылі і якія відавочна планаваліся і чакаліся таксама заходнімі партнёрамі. Таму, канешне, наўпрост уплыву гэта не будзе ніякага мець. Тут я думаю, што іншага адказу вы не чакалі ад мяне. А скажите, ласка, на вашу думку, ці все ж таки спокойная процедура, ну, назовем это выборы, мы называем, паколькі процедура так называется, яна нікім чынам можа прымусіць пэўныя урады пайсці все ж таки на перамовы, таму што ну, нема пратэстаў, адпаведна, нема людзей, якія ад гэтых пратэстаў пацярпелі, прынамсі на гэты момант. Дакладна не заходнія ўрады, дакладна не заходнія краіны. Гэта вельмі такая чаканая сітуацыя. Зноў жа такі мы бачылі заявы і напярэдадні выбараў, мы бачылі меркаванні еўрапейскіх палітыкаў, і мы ведаем таксама, што Святлана Ціхановская і іншыя актары робяць вялікую працу на міжнароднай арэне, таксама па тым, каб прасоўваць наратыў пра тое, што ад выбараў не варта чакаць таго, што яны будуць справядлівымі ці празрыстымі, і тым больш, што падлік галасоў будзе справядлівым. Ну, тут і нават калі б не дэмакратычныя сілы, зноў жа такі ёсць справаздача АБСЕ пра мінулыя выбары. Мы ведаем, што адбывалася ў краіне, якога кшталту маніпуляцыі праводзіліся на ўсіх папярэдніх выбараў. Таму, канешне, гэта не можа стаць сігналам. Сігналам можа стаць гатоўнасць Лукашэнкі да рэальных дзеянняў пасля выбараў. І гэтыя рэальныя дзеянні ў першую чаргу тычацца гуманітарнага трэку і вызвалення палітзняволеных. Калі гэта будзе адбывацца цягам доўгага часу, можна будзе думаць пра тое, што пры наяўнасці рашэнняў Лукашэнкі вызваляць людзей з турмаў можа наблізіцца гэты час, калі дыялог нейкі можа пачацца. А на вашу думку, гэта будзе дыялог паміж такімі краінамі, як ЗША, Францыя? Ну, хто гэтых дыялог мае весці? Ці гэта проста будзе Вугоршчына, якая зараз, у прынцыпе, блакуе нават сумесную заяву еўразвязу? Ствараецца ўражанне пра тое, што калі мы будзем бачыць нейкі дыялог, гэта сапраўды можа быць ЗША, як той, хто лідуе гэты дыялог. Мы бачым, што Трамп даволі рашуча заходзіць у свой прэзідэнцкі тэрмін і вельмі рашучыя крокі робіць па ўсіх накірунках. Таму тут складана сказаць, як канкрэтна гэта можа адгуляць у кейсе Беларусі, але сёння мы побачылі заяву быццам пра вызваленне амерыканскай грамадзянкі. Мы побачылі таксама анонсы з журналістамі Радыё Свабоды, інтэрв'ю яшчэ да таго, як Трамп прайшоў праз сваю інаўгурацыю. Таму мы можам чакаць сапраўды, што Амерыка будзе тут такім лідарам в плане дыялогу ці нейкіх перамоваў. На якіх умовах гэтыя перамовы могуць адбывацца, вельмі цяжка сказаць, і пакуль што невідавочна, ці яны пачнуцца хутка. Але ў выпадку з Трампам мы бачым, што вельмі шмат якія рашэнні прымаюцца даволі рашуча, даволі хутка і рэалізуюцца таксама хутка. Таму я не здзіўлюся, калі нейкія вынікі мы пабачым, калі такая палітычная воля будзе з боку адміністрацыі і з боку самого Трампа. Сёння падчас галасавання на выбарчым участку, дакладней падчас прэс-канферэнцыі, Лукашенко гаварыў пра пэўную трансфармацыю свайго рэжыму ў будучыні, паказаў пра нейкія сцэнары. Зараз хочу пагаварыць пра гэта, паколькі ведаю, што вы, здаецца, таксама спецыялістка ў транзітах аўтарытарных рэжымах. Давайте паслухаем, што канкрэтна гаварыў Лукашенко пра нейкія магчымасці перамен у Беларусі, і мы вернемся да гэтай размовы. Готовит новое поколение. Вы посмотрите, будущие президенты, это хотелось бы. Резерв. Нынешние губернаторы, нынешние министры, члены правительства и руководители палат парламентов, высшие должностные лица. Понимаете, это люди уже совсем другие. Я вспоминаю 90-е годы. Боже мой, сравниваю нынешнее поколение управленцев с теми. И думаю, ну это было тогда, и мы постепенно пришли к этому. Вось, ён гаварыў пра тое, што, магчыма, будучым прэзідэнтам мае стаць хтосьці там з губернатараў, ці з нейкіх чыноўнікаў.
Ці, на вашу думку, гэта сапраўды тое, што ў Беларусі можа адбыцца? Гэта тое, што адбудзецца з найбольшай верагоднасцю ў параўнанні з іншымі сцэнарамі, пра якія мы думаем, калі кажам пра трансфармацыі аўтарытарных рэжымаў. Мы не чакаем пратэстаў відавочна. Я думаю, ні вы, ні я не бачым рэалістычнасць гэтага сцэнару. Мы не бачым таксама нейкіх іншых радыкальных сцэнароў, якія тычуцца, не ведаю, вайсковых сцэнароў ці, можа быць, нават акупацыі Расіі, гэтак далей. Усё гэта выглядае нашмат менш рэалістычна, чым кантраляваны транзіт, і пэўныя інстытуцыйныя змены і сігналы да гэтага былі. Ну і Лукашенко не ўпершыню кажа менавіта такія падобныя тэзісы пра тое, што патрэбна новае пакаленне, патрэбна новая кроў в розных інстытуцыйных установах, ну і таксама на пасадзе прэзідэнта. Таму давайте пабачым, як менавіта гэта будзе адбывацца, але мне падаецца, што гэта той сцэнар, на які глядзіць у будучыню рэжым Лукашэнкі. Аднак я б не чакала, што гэта сцэнар умоўна сённяшняга дня, сённяшняга года. Хутчэй за ўсё, што гэта план, ну, скажам, на пяцігодку. Ён, дарэчы, казаў пра гэта, што новае пакаленне прыйдзе на працягу наступнай пяцігодкі, але мы ўжо бачым пэўных маладых людзей, якія з'яўляюцца ў атачэнні Лукашэнкі. Праўда, вельмі часта гэта людзі, якія калісьці там працавалі, зараз яны проста вяртаюцца. Ну, некаторыя з іх, канечне, маладыя, але не зусім такія, як Наталья Пяткевіч. Ёсць круты, ёсць яшчэ маладзейшыя людзі. На вашу думку, ці вось ёсць нейкая палітычная воля таксама у самога Лукашэнкі, каб дзяліцца ўладай з гэтымі людзьмі паступова? Ці можа ён давяраць таксама гэтым людзям? Мне складана аналізаваць, што ў Лукашэнкі ў галаве без нейкіх канкрэтных фактаў, таму я спрабую арыентавацца толькі на канкрэтныя палітычныя дзеянні, таму што Лукашенко ўжо гістарычна паказаў, што і яго заявы асабліва не маюць значэння, бо заявы змяняюцца ў залежнасці ад сітуацыі. Раней это была геапалітычная сітуацыя. Сёння гэта таксама такая спроба ці то ў манёвры, ці то ў розныя фарматы, якія ўсё роўна нам не кажуць пра тое, што рэальна Лукашенко задумвае рабіць, але менавіта ў гэтым выпадку, паколькі тэзіс паўтараецца, я б сапраўды чакала, што такое можа здарыцца. Ну і я думаю, што ўсё ж такі Лукашенко хоча захаваць уладу, і былі тэорыі пра тое, што вось дасяг да ВНС, можа быць, гэта нейкая гарантыя для яго, у тым сэнсе, што на пэўнай пасадзе ў ВНС Лукашенко можа захоўваць сваю ўладу, свой кантроль. Сімвалічна ўлада ў яго ў любым выпадку застанецца яшчэ на доўгі час, нават калі іншы чалавек будзе фармальна кіраваць краінай. Я думаю, што застанецца сцэнар, пры якім Лукашенко будзе мець усё роўна ўплыў на тое, што адбываецца ў краіне. Калі мы кажам пра, зноў ж такі, замяшчэнне нейкім чыноўнікам, які блізкі да Лукашэнкі на сённяшні момант. Аднак давайте не забываць пра тое, што Лукашенко это чалавек, які усімі палітычнымі сігналамі, усімі палітычнымі паводзінамі цягам усёй гісторыі паказвае, што ўлада для яго гэта жыццё, гэта самае галоўнае, што ў яго ёсць, і за яе ён будзе трымацца ўсімі магчымымі коштамі. Тое, што чуем мы сёння, магчыма, сапраўды з'яўляецца пэўным сігналам, і, канешне, Лукашенко можа быць, гэта цікава па розных прычынах, па прычынах здароўя, па прычынах таго, што, можа быць, сам ужо адчувае, што стаміўся. Аднак пакуль ніякіх рэальных палітычных дзеянняў за гэтым не бачым, бачым толькі сігналы. То бок я думаю, што сігнал пра тое, што ён гатовы сыходзіць, ёсць, але канкрэтна ў гэты сцэнар перадаць уладу, можа быць, ён сам яшчэ да канца не верыць. А як у гэтым кантэксце вы ацэньваеце вось нейкія магчымасці, інструменты ў дэмакратычнай апазіцыі Беларусі, той жа Ціханаўская? Вось літаральна пару хвілін да вас Анатоль Лябедзька хваліўся тым, што Святлану Ціханаўскую Радаслаў Сікорскі, міністр замежных справаў Польшчы, забраў на сваім самалёце. Яны паляцелі разам у Брюссель, дзе сустракаюцца еўрапейскія міністры з Ціханаўскай. Я так разумею, што ў гэтай хвіліны сустрэча пачынаецца. Кіруе гэтай сустрэчай Кая Калас, высокая прадстаўніца па замежнай палітыцы. Ці гэта мае некае значэнне? Ці гэта не толькі сімвалізм, калі запрашаюць беларускую апазіцыю, ці ў Еўрапарламент, ці ў Раду Еўропы, сустракаюцца, робяць здымкі ў тым жа самым Давосе? Наколькі гэта все-таки з рэальнасцю сёння мае дачынення? Гэта мае дачыненне да рэальнасці, якая тычыцца дэмакратычнай супольнасці Беларусі.
якая знаходзіцца у большай сваёй актыўнай ці гучнай частцы за мяжой, і гэта тычыцца тых, хто дагэтуль падтрымлівае дэмакратычныя сілы ўнутры краіны. Гэта з'яўляецца важным капіталам, палітычным капіталам для будучай краіны. Адпаведна, гэта можа выкарыстоўвацца для аператыўнага наладжвання сувязяў з міжнароднымі партнёрамі. Гэта добры палітычны капітал, які павінен быць у любой краіны, которая імкнецца да дэмакратызацыі. Аднак я тут, напэўна, не здзіўлю вас, калі скажу, што вядома, ацэньваць гэта як такія дзеянні, якія ўплываюць на сітуацыю ўнутры краіны, было б проста неправільна, таму што на сітуацыю палітычную ў краіне ўплывае той, хто мае дасяг да прамой улады. На сённяшні момант гэта не офіс Ціханаўскага, гэта не іншыя апазіцыйныя дэмакратычныя палітыкі. Таму я зноў жа паўтаруся, што гэта важны заклад на будучыню, гэта важная частка палітычнага капіталу, которым пры добрай сітуацыі можна будзе скарыстацца даволі якасна для паляпшэння трансфармацыі Беларусі, для паляпшэння сітуацыі палітычнай. На сённяшні момант на ўнутры краіны гэта, канешне, не ўплывае. Мы зараз, дарэчы, бачым кадры з Вільні, дзе таксама адбывалася акцыя пратэсту ў сувязі з выбарамі ў Беларусі. Бачым зараз, як людзі топчуць дзяржаўны чырвона-зялёны сцяг. Скажыце, калі ласка, вот вернемся на пачатак размовы, гэта бадай будзе маё апошняе пытанне да вас. Мы гаварылі пра, скажем, фактар вонкавы, пра еўразвяз або захад у больш шырокім сэнсе. А ці вот ёсць інструменты ў захаду неяк сёння ўплываць на Лукашэнку? І пасля 5 гадоў пад папярэдніх выбараў, і пасля рэпрэсій, і пасля саўдзелу Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны поўнамаштабнай. Ці ён можа штосьці рабіць, але не можа, напрыклад, але не робіць дакладней? Я думаю, што для захаду зараз важна захоўваць сваю пазіцыю сілы ў пэўным сэнсе. Варта паказваць, што захад не гатовы на перамовы на вельмі лёгкіх такіх палітычных дзеяннях з боку рэжыма, скажам, там вызваленне яшчэ сотні палітзняволеных. Вельмі важна, каб умовы, которые захад мае, былі даволі жорсткімі, каб яны добра паляпшалі сітуацыю ў Беларусі, але яны таксама павінны быць рэалістычнымі. Галоўнае, каб захад быў гатовы гэтыя умовы агучыць, і для таго, каб іх агучыць, павінны быць каналы камунікацыі. Каналы камунікацыі трэба ствараць, нават калі яны на сённяшні момант яшчэ закрытыя, бо ёсць пэўныя іміджавыя тут паразы ў выпадку, калі гэта будзе адкрыты дыялог. Таму вельмі важна падтрымліваць камунікацыю хаця бы за закрытымі дзвярыма, і гэта камунікацыя не абавязкова павінна быць сяброўска. Яна можа быць камунікацыя ў фармаце ультыматуму, але гэты ультыматум з боку захада павінен быць фармуляваны. Што вельмі цяжка зрабіць ва ўмовах, калі Лукашенка, па сутнасці, вельмі лаяльны да палітыкі Пуціна. І як мы бачым, захад ужо колькі год не можа вырашыць сітуацыю з Пуціним, не можа вырашыць канфлікт ва ўкраіне і паўплываць на яго развіццё. Таму пакуль гэтае пытанне застаецца невырашаным, у захада застаюцца даволі лімітаваныя опцыі вось у гэтых патрабаваннях, которые могуць быць прадстаўлены рэжыму Лукашэнку. І гэта тычыцца міграцыйнага крызіса, я думаю, гэта тычыцца вызвалення палітзняволеных і іншых рэчаў. Іншае пытанне, што можа захад прапанаваць, але я думаю, што гэта ўжо хіба для іншай размовы. Все-таки я ще самое апошняе пытанне задам. Да вас Наталья Радзіна была у нас гостя, і яна гаварыла пра правальную палітыку дэмакратычных сілаў, якія прадстаўляюць частку Святлана Ціханаўская, у сувязі з тым, з той тактыкай, якая прапаноўвалася на гэтыя выбары, галасаваць супраць усіх або там за некага кандыдата, як некаторыя іншыя палітыкі казалі. І што, маўляў, трэба было все-таки за байкот, за яшчэ больш жорсткія санкцыі. Уявім сабе, што все-таки некім чынам Ціханаўская ці адмаўляецца, ці пад некім ціскам сыходзіць з гэтай палітыкі. Што, на вашу думку, это зменіць? Каб зразумець таксама логіку гэтага кроку, ён палепшыць неяк якасць дзеяння апазіцыі ці не? Што вы думаеце на гэты конт? Гэта панізіць капітал дэмакратычнай апазіцыі. Будзе менш міжнароднага капіталу, будзе менш даверу з боку грамадства, якое чакае моцнага стабільнага лідара, калі арыентавацца на сацыяльнае пытанне. Калі мы лічым, што у Ціханаўскай ёсць свой электарат, які захаваўся з 2020 года, адпаведна гэтаму электарату хутчэй камфортна мець на сваім баку Святлану Ціханаўскую, якую яны абіралі, якую яны ведаюць, чым кагосьці іншага. Ну і давайте не забываць пра тое, што любыя трансфармацыі, которые адбываліся у дэмакратычных сілах, калі іх заўважаў электарат гэтых дэмакратычных сілаў, у першую чаргу Святланы Ціханаўскай,
хутчэй за ўсё ўспрымаліся даволі негатыўна і былі сігналам такога крызісу. Як мінімум у медыа і ў розных каментарах, у розных дыскусіях можна было гэта заўважыць сярод ядра, которое падтрымлівае Ціхановскую. Таму любыя трансфармацыі ва умовах адсутнасці рэальных выбарчых працэсаў і дасягу да ўлады гэта хутчэй негатыўны крок, который, зноў жа такі, на міжнароднай арэне таксама прыносіць меншы палітычны капітал і стварае сітуацыю, у якой сімвал пратэсту, сімвал пратэстаў 2020 года губляецца. Дзякую вялікі, Леся. Я нагадаю нашим глядачам, што моей госці была дырэктарка Цэнтру новых ідэй Леся Руднік са Стакгольму. А для вас працуе Дмітрый Гурневіч. Будьце разам з намі. Перад намі яшчэ амаль 20 хвілін жывога эфіру. Маю одно кароткае паведамленне. Спецаперацыяй ваеннага кшталту назваў выбары ў Беларусі кіраўнік руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк. У Варшаве таксама адбылася акцыя пратэсту, якую арганізаваў гэты палітык, апрача таго, што былі іншыя акцыі пратэсту. Самая буйная была тая акцыя, наперадзе якой узначальвала калёну шэсця Павла Тушка і Святлана Ціхановская, але гэта не была адзіная. Палітык, я маю на увазе, Зянон Пазняк заявіў, што Беларусі не дзейнічае канстытуцыя, дзейнічае толькі воля хунты, якая распараджаецца. Пазняк выказаўся за байкот выбараў, раскрытыкаваў палітыкаў, якія прапаноўвалі удзельнічаць у галасаванні. На думку Пазняка, Александр Лукашенко ведае, што ўвесь народ супраць яго. Зараз будзе цытата. «У 2020 годзе мы даказалі, калі мільёны людзей выйшлі на вуліцы. Пазняк выказаўся супраць эканамічных санкцыяў у дачыненні да Менска, бо яны прывялі да таго, што ўся эканоміка пайшла ў Расею». Гэта была цытата. Я нагадаю, што сёння акцыі пратэсту праходзілі не толькі ў Варшаве, праходзілі ў Вільні, у Празе, праходзілі таксама ў Рызе, у Кіеве. Мы сёння паказвалі гэтыя кадры. На нашым сайце свабода.орг ёсць больш падрабязны пералік гэтых гарадоў. Зараз вы бачыце акцыю пратэсту ў Вільні. Непадалёк ад беларускай амбасады яна праходзіла. Падобнае штосьці адбывалася таксама ў Варшаве. Гэта зараз вы бачыце на кадрах Рыгу, сталіцу Латвіі, дзе таксама некалькі дзесяткаў чалавек прынялі ўдзел у акцыі пратэсту супраць выбараў, дакладней супраць фальсіфікацыі. Зараз вы бачыце польскую сталіцу Варшавы, дзе, я так думаю, суб'ектыўна можна казаць, больш за 1000 чалавек прыняло ўдзел у гэтым шэсці па цэнтральнай вуліцы Варшавы. Гэта кракаўскае прадмесце і Новы свят. І зноў мы зараз можам вярнуцца ў Вільню і паслухаць, пра што казалі ўдзельнікі гэтай акцыі ў Вільні. Это дочь моя нарисовала. Так как она видит того человека, который захватил власть в республике. Александр Лукашенко отобрал у меня мою жизнь, мою страну, то есть отобрал у меня все. В Беларуси мы проголосовать никак не можем, и когда мы съехали в Литву, тут вообще нема выборочных участков. Я была политвязня, то есть помимо того, что у меня забрали голос и посадили на год у турму, зараз я не могу никак сказать свое слово. Как мое мнение, никак в Беларуси не учитывается. Я много раз был в Беларуси, транзитом приехал. Хорошие люди там живут, и им надо свободы так, как и нам. Живи Беларусь! То, что мы сейчас можем сделать, это то, что не могут сделать те люди, которые остались в Беларуси. Они запуганы, и сказать, скажем, честно свое мнение, для них сейчас опасно. Поэтому это мы можем и должны делать мы, которые какой-то находимся не в стране хотя бы. Вам не страшно? Страшно. Но я считаю, что если будем молчать, то дальше будет еще страшнее. Рядом война. Вот где страшно, когда неожиданно на тебя бомба упадет. Или что-то еще. А что страшного от того, что забрали у меня имущество? Еще что-то. Какая разница? Как только мы показываем им страх, вот тут они начинают нами руководить. А ведь на самом деле просто надо дезинфекцией заняться. Гэта вы бачылі кадры акцыі пратэсту з Вільні. А я нагадаю, што сілавыя структуры Беларусі папярэджвалі незадоўга да выбараў, што
той грамадзянін Беларусі, які выйдзе на такія акцыі, будзе мець непрыемныя наступствы, звязаныя з нейкім пераследам, крымінальным пераследам. Распаўсюджваліся розныя чуткі ў розных тэлеграм-каналах пра тое, што там будуць адмысловыя аператары ад спецслужбаў, якія пазней здадуць усе выявы, усе здымкі, і гэтых людзей выявяць, арыштуюць іх або нерухомасць, або будуць нейкія наступствы для іх сем'яў у Беларусі. Я таксама яшчэ нагадаю, што ў нас была апытанка на нашым YouTube-канале і на нашым сайце, які адсотак галасоў атрымае ад ЦВК Александр Лукашенко, і выяўляецца, што большасць нашых гледачоў правільна ацанілі намеры ЦВК, і вось варыянт адказу ад 85 до 90% набраў большую колькасць вашых галасоў, гэта 44%. Пазней большасць, дакладней не большасць, а 30%, траціна прагаласаваўшых спадзявалася, што Александр Лукашенко будзе фінішыраваць з лічбай большай за 90%. 20% лічылі, што гэта будзе 80-85, і менш за, дакладней 7%, менш за 80%. Зараз мы выходзім на фінальную ўжо размову нашага сённяшняга эфіру. Мы вяртаемся да размовы з палітычнымі аглядальнікамі радыё «Свабода», Юрыем Даркахрустам і Валерам Карбалевічам. Перад намі яшчэ 15 хвілін жывога эфіру. Так што, калі у вас ёсць пытанні да спадароў Юрыя і Валерыя, пішыце, калі ласка, я буду уважліва сачыць за нашым чатам. А я хацеў бы запытацца у спадара Валера Карбалевіча. Вось гэтыя 4 кандыдаты, якія былі ў выбарчым бюлетэні, ці гэта вось тое палітычнае новае поле, якое ў Беларусі зараз аформіцца пасля гэтых выбараў, ці Лукашенко не дазволіць нават ім гуляцца ў дэмакратыю? У Беларусі, як вядома, толькі адзін палітык. І ўсе ведаюць ягонае прозвішча. І пакуль Лукашенко знаходзіцца пры ўладзе, ніякіх іншых варыянтаў тут не будзе. Бачыце, Гайдукевіч і так даволі актыўна прысутнічае ў дзяржаўных медыях, ён там не выходзіць з гэтага інфармацыйнага экрану, таму я думаю, што тут нічога не памяняецца. Саранкоў і Хіжняк наўрад ці паспрабуюць неяк капіталізаваць гэты ўдзел у гэтых выбарах у нейкія іншыя палітычныя дасягненні. А вось што тычыцца Канапацкай, я не выключаю, што ўлады паспрабуюць з яе сфарміраваць некі прывід канструктыўнай апазіцыі. Я не выключаю таго, што Канапацкая можа паехаць на некія замежныя паездкі, канферэнцыі замежныя ў заходніх краінах, дзе будзе прадстаўляць беларускую апазіцыю. Вот ці змогуць улады пачаць гэтую гульню, пакуль не вельмі зразумела, то бок ці змогуць яе ператварыць у Юрія Васкрэсенскага ці Рамана Пратасевіча у некім іншым варыянце. Я пакуль адказу на гэтае пытанне не ведаю, але тут ёсць магчымы варыянт. Спадар Юрый, а ці вы бачыце гэтыя варыянты? Ці Лукашенко захоча пагуляцца пасля гэтых выбараў у нейкі палітычны тэатр? І самі выбары былі тэатрам, і гэтыя спадары і спадарыня, яны былі фактычна дэкарацыямі ў тэатры. В этом сэнсе нельга сказаць, што дэкарацыі ніякай ролі у тэатры не адыгрываюць. Адыгрываюць яны, падкрэсліваюць важнасць галоўнага героя, які на фоне гэтых дэкарацыяў гуляецца. Варта сказаць, пра гэта, дарэчы, на пачатку мінулага году неяк абмяркоўвалася, а ці захочацца Лукашэнку цалкам капіяваць савецкую мадэль. Ён клянецца ў вернасці ёй, тая ж Качанова, як мы памятаем, проста хваласпевы пела, як яе маленькай дзяўчынкай тата, мама вадзілі на выбары савецкія, як это было цудоўна. Але, відаць, ўсё ж такі ўжо часы не тыя. Вот так проста адна кандыдатура, вам адна кандыдатура, як тады, чамусьці немагчыма. Дарэчы, скажем, у тых жа краінах Цэнтральнай Азіі, я глядзеў, скажем, Туркменістане,
там ситуація нечым можа яшчэ горшая, чым в Беларусі. Але вот на пазамінулых выбарах 8 было канкурентаў у правадыра, на апошніх выбарах 9. То есть вот пэўная такая уяўная разнастайнасць, ну, відаць, такое як бы патрабаванне часу. Дарэчы, нават в камуністычных краінах, скажем, ГДР, у Польшы, таксама былі такія імітацыйныя, марыянеткавыя партыі-партнеры, як бы асноўнай палітычнай сілы. Ну вот, магчыма, як бы зараз мы маем некую мадэль ПНР ці ГДР, ну, уже зусім без вот некага такога прадстаўніцтва, чамусьці не атрымліваецца. Можна доўга разважаць, чаму. А тое, што яны будуць адыгрываць нейкія ролі, ну, спадар Хіжняк наўрад ці, спадар Сіранкоў, можа быць, але вот тое, пра што я казаў падчас нашага мінулага падключэння, ну, вот бачыце, у нас ёсць яшчэ более адыознае. Лукашенко-то как бы такой кшталту цэнтрыст паміж Сыранковым і Канапацкай. Ну, а Канапацкая, так, Канапацкая тэарэтычна можа далучыцца да каманды Пратасевіча, Васкрасенскага. Ну, вот у нас вот такое як бы ёсць, дазволена, і, дарэчы, толькі Канапацкую Лукашенко па імя, прозвішчы, вот сёння, здаецца, прыгадаў. І всё. Ну, такая роля, магчыма, у яе будзе. Спадар Валер, а ці магчыма ўвогуле неяк намацаць вось эфектыўнасць тых двух прапановаў ад дэмакратычных сілаў? Адна частка заклікала, калі яны апынуцца ўжо на гэтых участках, галасаваць супраць усіх, або там псаваць бюлетэнь. Другая частка заклікала байкатаваць гэтыя выбары. Наталья Радзіна зараз была ў нас у эфіры, і яна упэўненая, і паводле такіх суб'ектыўных яе ацэнак, якія яна мае з Беларусі, што ўсё-такі байкот адбыўся. Як вы думаеце, што бліжэй да праўды? Добрых варыянтаў для дэмакратычных сілаў на гэтых выбарах не было. Што тычыцца байкоту, чаму дэмакратычныя сілы, у прыватнасці каманда Ціхановская, не заклікала за байкоту? Праблема ў тым, што ў Беларусі на выбары, асабліва на датэрміновыя галасаванні, людзей заганяюць. Так было і цяпер. Шмат інфармацыі паступала з розных гарадоў, з розных рэгіёнаў, што людзей заганялі, асабліва на дзяржпрадпрыемствах, асабліва ў дзяржаўных установах, бюджэтнікаў, ужо не кажучы пра вайскоўцаў, не кажучы пра студэнтаў, студэнцкія інтэрнаты, як звычайна паказваюць самыя высокія лічбы датэрміновага галасавання. І вось у гэтых умовах заклікаць да байкоту, ну, гэта заклікаць да некага адкрытага супраціву. То бок чалавек павінен, ну, як бы ухіляцца ад таго, каб ісці галасаваць. А гэта ўжо элемент пратэсту ў Беларусі. Гэта можа пацягнуць за сабой вельмі непрыемныя наступствы для гэтага чалавека. Менавіта па гэтай прычыне палічылі аптымальным, што калі ўжо людзей заганяюць, то калі ўжо вы прыйшлі, то лепш галасаваць супраць усіх. То бок варыянт не хадзіць на выбары, ён бы як не адвяргаўся. Вось. І таму вось такая варыяцыя. Спадар Юрый, а калі вы ацэньваеце афіцыйную статыстыку і яўкі, все-таки яна была вельмі высокая датэрміновая, што можа сведчыць аб тым, што все-таки некая фальсіфікацыя адбывалася менавіта на гэтым узроўні, ключавая у гэтым сэнсе. А можа сапраўды байкот адбыўся? Ну, ведаеце, я думаю, што это чорная скрыня. Справа ў тым, што раней хоць пэўная колькасць незалежных назіральнікаў на участках была. І они маглі, калі не праверыць падлік, то просто тупо сядзець, падлічваць, колькі чалавек прыйшло. Вот яны маглі іх просто падлічыць. Зараз такой магчымасці няма. Зараз Наталья Радзіна гаворыць. Па маіх, па нашых вот, звестках байкот адбыўся. Па якіх? Хто это падлічваў? Ну, вот афіцыйная лічба 87, здаецца, яўка. Ну, значит, 13% не прыйшло. Як даказаць, што эта лічба была большай? Думаю, што ніяк.
Думаю, что ніяк аб'ектыўна. Ну і, можа быць, самае галоўнае, ведаеце, мы как-то про это вот менш гаворым, але, скажем, ва ўлады была перасцярога, а раптам в Беларусі пасля выбараў народ абурыцца вот этой ситуации без выбараў і выйдзе на вуліцу. Так гаворыцца, што ён баіцца. Але ў 2020 годзе таксама былі падставы баяцца. А асабліва пасля першых дзён, калі вся краіна чула крыкі «Акресціна». Але тады людзі не баяліся, а зараз баяцца. Ну, прынамсі, вот як бы імпэту выйти и сказать, что мы супраць, ну, его нема. Вот это факт. И в этом сенсе был бойкот, не был бойкот, нават калі был. Ну, он не мотивовал людей до дзеяння. Вот это факт. У нас літаральна засталося 5 хвілін до конца нашого ефіру. Все-таки одно питання до вас ободвух. Тут була шмат критики уже в адрес Святланы Ціхановскай. Мы цитовали людей, которые критикують або підтримують. І ці ёсць увогуле добры варыянт для дэмакратычных сілаў ужо пасля выбору. Гаспадар Карбалевіч казаў пра тое, што на выбарах, напэўна, не было. Я маю на ўвазе, ці ёсць нейкія інструменты ўплыву, эфектыўныя інструменты ўплыву на грамадства, каб змяніць сітуацыю, якая трывала апошнія 5 гадоў. Ці ўсё ж такі вы думаеце, што все это працягнецца статус-кво, якое мы назіралі ўсе апошнія, ну амаль што 5 гадоў пасля папярэдніх выбараў. Гаспадар Валер. Я скажу, можа, не вельмі папулярную рэч, але ў сённяшніх умовах для дэмакратычных сілаў, для дэмакратычных структураў, дэмакратычных цэнтраў міграцыі галоўная задача – это самазахаванне. А каб яны не распаліся, каб яны існавалі, самім фактам свайго існавання яны паказваюць, што альтэрнатыва ёсць, і калі здарацца спрыяльныя умовы, гэтая альтэрнатыва можа запрацаваць, но яна павінна быць у рэальнасці. Таму вось менавіта такая задача мінімальная, але яна вельмі актуальная. Гаспадар Юрый. Ну, ведаеце, я правёў такую аналогію вось у 1863 годзе, 63-64 на наших землях было магутнае паўстанне, узброенае паўстанне, якое, ну, можа, і не мела вялікіх шансаў на перамогу, але яно было палітычнай рэальнасцю. Вот давайте прибавим плюс 5 гадоў, 1868 год. Вот ці реально было тады, что цалкам змяніць ситуацию, зладить новое паўстанне на белорусских землях? Ну, я думаю, что не было. И тому я згодны з Валером, что як бы вельмі важно самозахаванне, и в этом сенсе вот той статус, які Ціхановскай даў 20 год, его немагчыма передать. Его немагчыма передать. И тому я не выключаю, что, калі, умоўно кажучы, ну, так можа быць, вот был фейк перед выборами, что Ціхановская як бы пайшла в отставку, передала там свои паўнамоцтвы Латушку, яе досвед 20-го года перадаць немагчыма. І таму альтэрнатыва лідарству Ціхановскай – это як бы усе супраць усіх, і адсутнасць лідарства як такога. У нас ёсць шмат лідараў, як, скажем, той же расійскай апозіцыі. І нездарма, дарэчы, это рэдкі выпадак у гісторыі, когда расейцы зайздросцяць беларусам. У вас хоць Ціхановская ёсць, а у нас-то так шмат лідараў, што лідара няма. Ну, я не ведаю, наколькі это здорово. Дзякуй вялікі, гаспадарства. Я нагадаю, што зараз маімі гостямі былі палітычныя каментатары Радыё Свабода Валер Карбалевіч і Юрый Дракахруст. Дзякуй вам, гаспадарства. Мы працягваем наш эфір яшчэ літаральна 1 хвіліну. Я хацеў бы проста падсумаваць сённяшні выбарчы вечар на Свабодзе. Папярэднюю інфармацыю аб колькасці галасоў за кожнага кандыдата Цэнтр выбаркам Беларусі мае намер абвясціць да
2 гадзін ночы 27 студзеня. Папярэднія вынікі будуць абвешчаныя ўжо 27 студзеня а 11 гадзіне. Паводле ЦВК выбарчая яўка склала 85,7%. Паводле вынікаў экзит-пола, які нібыта праводзіў правладны беларускі камітэт моладзевых арганізацый, за Лукашэнку прагаласавала 87,6% выбарцаў. Пра непрызнанне выбараў 2025 года ў Беларусі заявілі шэраг краін, у тым ліку суседзі Беларусі, Літва, Польшча, Украіна і Латвія, таксама міжнародныя арганізацыі і інстытуцыі. Спадарства, дзякуй за тое, што вы былі гэтыя 2 гадзіны разам з намі. Я запрашаю вас на заўтрашні вячэрні жывы эфір на Радыё Свабода. Запрашае мой калега Алексей Знаткевіч. Мы працягнем гаварыць пра вынікі, якія абвясціла ЦВК, пра іх уплыў на лёс Беларусі і на жыццё кожнага беларуса. Для вас сёння з Прагі працаваў я, Дмітрый Гурневіч. Дзякуй за тое, што вы былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.